Добрай раніцы, мои шановны. Пачынаем з вами зноўку стрыміць. Мы зараз забраліся за сваімі працоўнымі пытаннямі. Дзякую усім, хто дачакаўся. Дзякую велічэзна тым, хто падпісаўся. Слухайце, я там паглядзеў статыстыку, што у гэты вось перыяд. Вільсевіч, вітаначкі, справа выдатная. Я пабачыў твои відэа, ажно два фарчаны злобныя і ўсталёўку на крайзіс модаў. Вось, адпаведна, паглядзеў, вось, і крацей добра ўсё. Все выдатна. Нарэшце справіўся з даўрада са сваімі гэтымі працоўнымі пытаннямі. Будзем з вами працягваць сёння гуляць у Long Dark, як заўсёды ва ўторак. Так, заўтра будзе Dead Space. Спадзяюся, на гэтым тыдзень нарэшце ўжо нічога не зменіцца, ўсё будзе добра ў мяне, і мы пойдзем далей па стрымінгах 5 разоў на тыдзень, каб нічога не перарывалася. Так, з гэтым, я мяркую, ўсё добра. Давайте, працягваем. У нас, дарэчы, з апошняга стрыму, колькі там пройшло з аўторка тыдзень, мы тыдзень таму стрымілі. Адпаведна, там у нас завіруха, хай халера. І у нас няма жерліц. І перадусім у нас нам патрабуецца Рэвен, вітаначкі, холодная раніца. Ты паглядзі, якая раніца, га? Я не магу сказаць, што гэта файненька. Вось, але ж, ух. Ведаеш, у мяне узнікае нейкае такое адчуццё холоднага ветра на твары. Калі вось такое дзеецца на экране. Ёсць такое адчуванне, правда? Мне б сюды гэткую не спачуваю табе. Бо у цябе там, ну, зусім усё кепску. Дарэчы, учора ў мяне было 28, і ведаеш, што я амаль гэтага не адчуў. Я форткі паадчыняў справа злева, як кажуць, вось у хаце, і яно неяк так нармалёва было. Я проста быў здзіўлены. Вось, а ўжо ўвечары выйшаў на вуліцу, ну дык адчуў, што гэта проста гамон. Ой, божах, на крацей. Я выбачаюся, я, дарэчы, вось у вольную хвілю, калі яна была, я гуляў у сюжэт, каб выканаць некаторыя дасягненні. Ну, сюжэтныя там ёсць такія схаваныя, калі раптам не ведаеце, то потым яшчэ мы пазірнем туды, все распавяду. Вось, і сюжэт пачаў наноў, каб усё выканаць, гэтае дасягненне атрымаць, і там троху па-іншаму ўсё выглядае. Па-першае, гэта адчувальнасць мышы трэба змяніць. ВРВ, вітаначкі, ён павярнуўся. Я нікуды не знікаў, я ў працы захраз. Такое бывае, такое здараецца. Таму што параўнанні 42 то нарман. Мне падаецца 28 па параўнанні з 42 гэта выдатна. Чакайце, а што ў мяне тут? Тут вугельчыкі для малявання, тут у нас скуры нават ёсць. Фотаздымачная плёнка, ці гэта карткі. Ля, у нас капялюш ёсць, трусіны. Так, у нас, давайте яшчэ вось так ракапнемся, што у нас тут. Дарэчы, які дзень? 327, халеры вабяры. Так, Active Trades, вось, гэта мы знайшлі, вось гэтая праблема паліва для лямп. Акумулятар, я памятаю, зацягнуў туды ўжо ў будынак гэты. Так, тканіну я зацягнуў. Мне трэба толькі літаральна жерліцы. Жерліцы мы ўсе сапсавалі, там ніводнай няма. Мне трэба зрабіць хаця б колькі іх, божухна. Вырабляць. Дзе гэтыя жерліцы? Ну, слухайце, хаця б 4, вось гэта мінімум, крытычны мінімум, колькі мне трэба жерліц. Кружок, леска, ішын. Не так, металлобрухт, тканіна, палка і вуды. А, вуды 2 толькі. Альсевіч, яшчэ раз вітаначка. Так. Так, ужо на Анібел даступны беларусізатар Crysis, але там чамусьці постер Crysis 3. Альсевіч, здараецца. Слухай, можна я табе, вядома, гэта неправільна, але ўсё ж такі, Альсевіч, знайдзі чалавека, які б табе вычытваў пераклады. Бо я ўбачыў там шмат слоў, якія не адпавядаюць беларускай, то бок яны не з беларускай узятыя. Таму трэба, каб хтосьці больш дасведчаны пераглядаў гэты тэкст потым. Ведаеш,
Магчыма, я табе раю яшчэ скарыстацца паслугамі Gemini. Вось, паспрабуй так. Вось, паразважаць з ім наконт гэтага. Я-то ў асноўным карыстаюся OpenAI, але Gemini, мне падаецца, ён больш зручны для перакладу. І мне сапраўды больш падабаецца, як Google перакладае. Не ў сэнсе Google Translate, не. А ў сэнсе вось сервісы Google. Таму будь асцярожны ў гэтым моманце. Так, нам яшчэ вуды трэба зрабіць. Вуды ў нас робяцца з вантробаў і з металабрухту. Металабрухт, вось тут ёсць у нас які? Вантробаў у нас хапае. 4 у нас ёсць. Гэтага мала. Яшчэ ёсць кручок. Гэта добра, што ён ёсць. Так. Што я прапаную? Я прапаную, чакайце, 2, 4, 8. 8 вантроб. Спачатку леску зробім. 4. Так, і адпаведна у нас там колькі вуд было ў кішэні? 2? Дзе? Ну так, 2 вуды на 100%, значит, яшчэ 4 зробім, і у нас акурат такі будзе 6 жерлец. Вось гэта та лічба, з якой я буду задаволены. Так, што я бачу? Я не бачу ў сябе ножоўку. Сюды. А не, вось яна ножоўка, дарэчы, была. Так, гэта мы пойдзем зараз металабрухт пілаваць сабе. Пойдзем у іншую мясцовасць, а з іншага боку, а на што нам кудысьці ісці? Таму што тут гэтыя паліцы, яны не пілуюцца. І гэтыя не пілуюцца, халадзільнік не пілуецца. Гэта толькі зачыніць можна. Шафы вось гэтыя, дарэчы, можна яшчэ папілаваць. Але не хочацца, гэтыя шафы тут мусіць быць. Не, я пайду ўсё ж такі ў той бок да малой гэтай хаціны вагончыка. Так. Вагончык, які там на гарышчы стаіць, там мусіць быць штосьці папілаваць. Можна на яго спасылку Gemini? Да я ўжо напісаў з за Ньюбел, яна заўважала, што постер не такі будзе выпраўляць. Малайчына. Gemini? Хвілінку. Раптам у цябе не будзе працаваць, ты карыстайся гэтай VPN-ам. На табе. Карыстайся на здароўе. Так. Запалкі гэта ежа. Нам толькі зараз паесці трэба, і можна выпраўляцца у бок той хаціны. Так. Прыгатаванае. Вось. Смачна. Так, ну што? Як мы пачуваемся? -8. Такое сабе. Шчыра кажучы. А вось не памятаю, мы калі вось тут бадзяліся, вось у гэтай хаце, ну штосьці усё, я ўзгадаў. Памятаеце, дзе было да халеры? Металабрухту не халера, вы не памятаеце, таму што гэта быў тыдзень таму. У нас ось у той хаціне, дзе мы хаваліся, калі сюды шлі. Чакай. У вагончыку каля вады. Во, куды я зараз пайду. Там жа ж гэтых паліц металічных было, як насрана. Вось, адпаведна, пойдзем туды. Я не забыўся хоць на лук? Не забыўся. Мне здаецца, яшчэ лук адзін, так, ось, гэты ёсць. Які дасюль яшчэ не зламаўся. Містер 8-біт патата, вітаю цябе, вітаю. Але потым усё роўна трэба вычытваць, абавязкова. Вычытка чалавечая, гэта мусіць, мусова, правільна сказаць, вось так будзе, так, як моя бабуля. Гэта мусова, гэта не проста неабходна, ці ты павінен гэта рабіць, гэта мусова. Вычытка чалавечая, каб тэкст не губляў аўтарства, каб ён не быў машынным.
У кразісці маім апошнім відэо. Я заўважыў у апошнім відэо. Я на кразіс яшчэ не ўсталёўваў, глядзі, які план Алексеевич у нас будзе. Зараз мы зробім шэраг стрымоў па гэтаму божахна. Што ў нас там па серадах? Dead Space, во. Dead Space. Калі мы скончым, мы пераключымся на Stalker другі, які, дарэчы, не прыйшоў яшчэ да канца. Мы пройдзем Stalker і вось тады, хутчэй за ўсё, гэта будзе Crysis. Гэтыя 3 часткі мы іх пройдзем. І там ужо будзе, вядома, выкарыстоўвацца твой беларусізатар. Гэта ўжо дакладна. Адзінае, што я прашу, гэта вось паправіць тэксты. Паправіць, каб яно было беларускім. У большай ступені. Таму што ў цябе там выкарыстоўваеш, што адразу кінулася мне на вока з відэа, гэта ты выкарыстаў божахна, гульнявы ці штосьці такое нейкі, ну просто літаральна даслоўны пераклад, так, з англійскай ці якой, а па факце гэта шматкарыстальніцкі рэжым па-беларускі. Разумееш? Перад рэлізам выправіў. Вось. І там такія рэчы таксама трапляюцца. Калі ты аглядаў сваю зброю, таксама там былі вось такія словы, якія не адпавядаюць. Крацей, больш пільна, больш уважліва. Ну і вычыткай. Каб хто табе ведаеш, як гэты, як настаўнік. Не ў сэнсе беларускай мовы настаўнік, а ў сэнсе як настаўнік па жыцці цябе за руку водзіць. Вось тут таксама табе патрэбна хтосьці, хто б дапамагаў. Так, вось сюды мы хаваліся, я памятаю, і тут да халеры было ўсяго. Трусы, прэч са шляху нашага. Во, так, чакай. Гэта драўляная. Бля, што з табой? Уяўляецца сабе гэтага волата, які паставіў кубачак так. Паліцу пабіўшы. Так, гэта не тое. Гэта не тое. Не. Крацей, ведаеце што? Мы пойдзем зараз туды наверх, дзе такі самы сіні. Давай выходзь. Вось такі ж сіні, але той наверсе. І яшчэ у нас будзе на нашым шляху белы. Так, яшчэ будзе белы. То можна і да яго дайсці. Ведаеце, чаму я глядзеў у левы бок, потым на правы? Таму што мы перасекалі дарогу. Прыдурак. Яшчэ пешаходку намаляваць трэба. Так, Stalker 2 будзеш праходзіць з беларусізатарам, а ён ёсць? Я не ведаю. Ну, калі ёсць, то вядома, а калі не, то украінская, вядома. Калі ёсць, то так. Так. Так, гэта чалавечак. Так, ну хадзем спачатку гэты домик белы, а потым пойдзем туды наверх, у сіні. Я спадзяюся, за сёння мы гэты металабрук здобудзем сабе з усім мапам. Спасылку скінуць? Не трэба зараз, Алексеевич. Усё роўно гэта, бачыш, гэта будзе не хутка. У нас Dead Space возьме, мне падаецца, месяца 2, як найменей. Потым Crysis, 3 часціны, уяві сабе. То бок кожная часціна, яна прыблізна на тыдні 4-5, я мяркую. Адпаведна, гэта будзе 15 тыдняў, то бок 3 месяцы яшчэ. То бок, ўсё роўна гэтая спасылка згубіцца. Я ўжо потым буду шукаць. Гэта ж планы, якія я агучваю на паўгады наперад амаль што. Вось. Так што не пераймайся, ўсё добра. Усё знойдзецца. Так, а дзе ж тут гэты будыначак белы? Ось мне здавалася, што ён тут мусіць быць побач.
Так, я ще хочу адаптувати свій беларусізатор на Crysis Remaster. Ну так, треба. Бо калі гуляць я буду, дарэчы, то вядома, я лепш бяру ремайстер. Раз тое, што там графічны ён лепшы. Та халера, бляха, задзяўбаў ты дзьмуць, ну. Што за надвор'е паскуднае? Хто цябе выдумаў? Дай пажыць, га? Так, ну дзе ты белы? Вось тут, так, я бачу гэтага ваўка. Так, вось тут бачу ўжо дах. А, ён не белы, ён сіні. Ну, хай будзе сіні. Перажыву як-небудзь. А каб цябе, халера, ну ты паглядзі, ну гэта такі самы. Ай, няма нічога папілаваць. Всё облутана, залутана. Давай гэтае забяром адсюль. Бачце? Тая самая палічка. Так, сядаем адпачываць. Хто не заўважае, навошта гэта робіцца, гэта робіцца выключна толькі, каб сагрэцца. О! Туман. Так, ведаеш што? Ты мяне задзяўбаў. Бадзяешся, тут псуеш мне настрой кожнага разу. Хадзі, думай, учэпіш ты мне за лытку ці не? А так забіў і 5 дзён спакою. Так, 8 біт патата, дзякуй за пажаданні добрых выжывачам. Так, паціху будзем валахчы свае гэтыя ногі. Будзем выжываць. Так, сцежка яна ж сюды падымаецца, ці блытаю нешта? Гэтая рэч нам таксама карысная. Там я чую нешта крумкачы равуць. Бачыце, на вяршыні там. О! А як так? Ажно 4, вы бачыце гэта? Ашалець. Мяне што тут ніколі не было за ўвесь час? Ось халера. А вось гэта я добра зазірнуў. О, цікадзёр. Боже ж мой. Мы тут не былі. Вось гэта я, бляха, шыкануў, што гэтае месца прайшоў побач. Трэба яшчэ шапчыну сабраць. Машнінскі, вітаначкі, прыемнага страму. Дзякуй велічэзны. Дзякуй табе, шаноўны, за падтрымачку. Паціна, узбярэжная шаша. Што ў нас пад ложкам? Падалося, нічога. Як твае справы? Як там Батумі? Таксама плюс 40, як ва Вроцлаве? Дзе там у наш шляхетны гэты Nine Ravens 7-3? Ёп, твоя налево гульня. Так, ну гэта можна папілаваць, слухайце. Так. 1,5 гадзінкі. Давай. Оп. Усё.
Скрынку так само сабе ў кішэню. Так, у нас, слухайце, ўжо мы выходзілі пад'еўшыя так добранька. І ўжо нічога няма. Так. Нам трэба зараз спусціцца ніжэй. Ой, не, я сюды не пайду. І там пайсці па сцежцы, якая вядзе туды на гару. Абяцалі плюс 42. А шалець. Шалець, май шалая, кажуць. Мои сваякі. Так, але пакуль 25. Дзякуй Богу, у мяне плюс 20 пакуль што. Так, у нас увогуле кожны жнівень шыруга перыяд, калі вельмі вільготна і душна, вельмі жорстка. Але яшчэ, здаецца, будзе спёка да яе. Так, я разумею, мне, дарэчы, ёсць у камандзе адзін шалік з Узбекістану, ён таксама пра гэта казаў. Што гэты перыяд ён ужо пачаўся, тыпу, ва Узбекістане невыносны, калі людзі хаваюцца ад гэтай спёкі. Вось. Так што так. У яго там да плюс 50, падаецца, бывае, ён казаў. Ці надо плюс 60, я ўжо не памятаю дакладна. Але лічбы такія, проста пазамежавыя. Там ужо піпец, плюс 55 палаці асфальту, сябры. Так, там плавіцца. Ну, асфальт мой не плавіцца, але вось пра як гэта кроксы, ён казаў, што яны прыліплі да асфальту. Гэта было. Ну, таму што кроксы расплавіліся. Падэшва. Дзе ты равеш там? Так, падаецца нам сюды. Так, адзінае, што мяне пакуль напружвае, гэта вось адсутнасць ежы ў нас. То, што мы зараз ідзем, ужо траціна, мы ўжо галодныя. Хаця я ж кажу, выходзілі сёння сытыя, з'еўшы кілаграм медведя. Ой, дзяўчына, ой, баляха, ты проста нейкі гэты чыгуначны лакаматыў. Гэтае мяса жарэш, як ваду п'еш. Давай. Так, вось ён, наш будынак. А дзе яны равуць? А, яны равуць над трупам тым. Ува. Так. Слухайце, няўжо я памыліўся? О, бляха-муха. Так, што рабіць? У нас тут 4 металабрухты я знайшоў, штосьці ў нас там яшчэ было. Так, не, пайшлі туды нізам. Нахер, калі яшчэ сустроены медведзя, такое сабе будзе. Лепш павярнуцца, пакуль мы не згаладнелі да нашай хаты, да базы. У нас ёсць, падаецца, 6 металабрухтаў. Мы зробім сабе кручкоў. Нам трэба... 2 ёсць, трэба яшчэ 4, то бок 2 металабрухты зараз перапрацуем на кручкі. Зробім сабе вуды. 4 штукі яшчэ. Так. Палачак мы зараз вось гэты галіначак пазбіраем. Тканіна ў мяне ёсць, спакойна збяром сабе жэрвіцы. Трэба, мяркую, 6 штук, як кажуць, на ўсе грошы. І потым пойдзем сабе ў гэты будынак, бо ў нас вугалю там хапае. Калі не хапае, трэба будзе паглядзець, трэба будзе павярнуцца ў гэтую пячору. Наколькі я памятаю, мы там пакінулі штосьці. Мы не ўсё выцягнулі, калі ішлі мінулым разам, таму што да халеры было вагі. Ой,
Вось, і адпаведна забяром вугаль. Калі не хопіць, можна схадзіць яшчэ на убок туды гэтай бухты. Там, дзе пачаро, дарэчы, тут яшчэ у нас ёсць таксама гэта ж капальня невялічкая, на малая, але ўсё роўно там маецца што сабраць хаця б гэтых 6, 5, 10 вугалю. Як вам цішыня і спокой на гэтай лакацыі? Я просто, бляха, анігілятор мясцовы, усіх пазабіваў. Ніводнай жывёлы нема наўкола. Так, глядзіце, у нас тут паціху смуга сыходзіць. А мобы не рэспаюцца на тых жа месцах у гэтай гульні. Тут ведаеш, тут было першапачаткова такім чынам, што на адным і тым самым месцы рэсаецца ўсё жывое, назовем гэта так. Але калі выходзіла абнаўленне 2 гады таму, 5-я глава, ці як яна там звалася, Far Territory, яна называлася, яны крыху змянілі гэтую механіку. Сапраўды, вось так, сімвалічна неяк. То бок, механіка па аднаўленні жывёльнага свету, яна засталася тая самая. Медведь раз на 30 дзён узнікае, гульнявых дзён. Медведь і лось. Пума падаецца на 2 тыдні ці тыдзень. Вось, аднаўляецца ваўкі 5 дзён. Трусы кожны дзень. І алені падаецца таксама 5 дзён. Але вось змянілі менавіта механіку таго, дзе яны з'яўляюцца. То бок яны не заўсёды зараз з'яўляюцца ў дакладным вось гэтай кропцы. Таму, калі казаць пра таго ваўка, якога я забіў, ён можа з'явіцца там у арэале плюс-мінус 100 метраў, назовем гэта так. Вось тое самае адбываецца зараз і вось з гэтай мясцовасцю. Калі мы сюды ўпершыню на гэтую лакацыю заходзім, тут на лёдзе падаецца, бадзяецца каля 8 ваўкоў чорных. Вось. І у нас адбылося, адпаведна, каб жыць спакойна і гэта вольна, трэба іх усіх было забіць, я іх усіх забіў, і праз 5 дзён з'явілася вось на тым кавалачку выспы, вось бачыш, там, дзе зялёная будка гэта, і там скала, вось на той скале, трошкі далей за яе, а не на лёдзе вось тут, з'явілася зграя з 4 ваўкоў шэрых. Не чорныя, а менавіта зграеныя. То мы за імі там сцежылі, карацей. Натуральны стэлс быў, каб пазабіваць, бо яны надта небяспечныя. Ось, так што тут не ўсё так прадказальна стала, але не тое, каб зусім не прадказальна, каб гэта не быў такой момант, што ты ідзеш проста па мясцовасці якойсьці невядомай табе, у сэнсе, дзе ты забіваў драпежнікаў, і раптам там лось ці мядзведзь. Такога няма. Так, яшчэ бахнем. Давай яшчэ бахнем кавалачак. Оп, усё, сытыя, задаволеныя. Так, разразумеў, а які ў цябе сюжэт зараз увогуле? Ёсць нейкая вялізная мэта, ці выжываеш дзеля жыцця? Дзеля геймплею, хочаш сказаць? Не. Калі мы кажам з табой пра вось гэтую выжывач, дакладна, так? Чакайце, толькі я знайду металабрух, які скідаў. Дакладней казаць, які быў. Тут у нас 4. О, дзякуй Богу, ўсё. Так, яшчэ трэба ўзяць тканіну. Тканіну сюды. Давай вось так. Сюды. І што ў нас там? Добра, яшчэ мусіць хапіць. Так, кручок спачатку. Мне трэба ўзяць ось так. 30 хвілін. Так, Алексеевич, я на ютубе шмат відэа глядзеў пра Узбекістан, у інстаграме апошнім часам глядзеў, там развіліся капец. Нават браты адчыняюцца, якіх у нас ніколі не было. Так, вядома. Алексеевич. Свет рухаецца, ён не стаіць на месцы. Глядзіце, у нас вудаў няма яшчэ, так? Трэба вудаў нарабіць.
А воды робяцца проста ў руках. Раз. Вось. Вяртаючыся да цябе, Машнінскі. Ёсць галоўны сюжэт, называецца Wintermute у гэтай вось гульні. Ён паказвае нам гісторыю вачамі галоўных герояў. Іх два тут, жанчына і мужчына. Былыя муж і жонка. Вось, яна неверагодная, мне вельмі падабаецца. Яна настолькі... Вось, там было 4 часціны у гэтай вось. І крацей, мне больш за ўсіх трэця падабаецца. Яна проста выносіць галаву, каб даць табе пачуццё піздзіца, які адбываецца вось тут. Крацей шыкоўна. Я проста абажаю. Вось, і тое, што адбываецца вось тут у выжывачы, то есть калі мы ўжо размаўляем не пра Wintermute, а выжывач дакладна, то тут ёсць дэталі, якіх няма у галоўнай гэтай вось лініі. То бок мы тут даведваемся пра падзеі, якія былі да катастрофы. Гэта праз пакінутыя паведамленні на камп'ютарах. Тут можна іх знайсці, 71 паведамленне, прачытаць, як людзі жылі, што адбывалася ў момант, калі катастрофа сталася, то бок іх пачуцці, іх хваляванні, перажыванні і гэтак далей. А таксама мы даведваемся пра вучоных, якія займаліся даследаваннямі ў гэтай галіне, і тыпу нібы яны справакавалі вось гэты катаклізм. То бок там быў такі Рюдзігер, які займаўся нейкімі магнетычнымі даследаваннямі планеты. Ну, крацей, усё гэта вельмі так таямніча выходзіла і так далей. Усё гэта нас прыводзіць у 5-ю частину сюжэта, дзе тлумачыцца, па факце ніхера не тлумачыцца, вось, але крацей. На бягучы момант мы прайшлі ўсе гэтыя сюжэтныя дапаўненні вось тут, і мы зараз займаемся павелічэннем нашай рэпутацыі ў вачах гандляра. Гандляр — гэта чалавек, які жыве на яхце. Вось тут, на прыбярэжнай шашы. Мы яму дапамагаем знайсці тое-сёе. Так, як мы там ввогуле пачуваемся? Мне падаецца, там было ўсё добра у нас, правда? Правда. Вось. Ну і робім для яго замовы, таму што ў яго таксама ёсць такі невялічкі сюжэт. Спачатку гэта стасункі з братам, вось, ну а потым ужо можа штосьці яшчэ распавядзе, то бок мы ў працэсе яшчэ, не да канца. Атрымліваецца свабодная гульня з удакладненнем лору. Так, менавіта так. Калі рэзюмаваць, то так. Ля, мы ўначы можам працаваць над гэтымі. Я і не ведаў. Прышпільна. То бок мы нічога не бачым, але... А, не, ўсё. Зараз тыпу святла бракуе. А да гэтага нам хапала святла, шалець. Добра, мы апошнюю не дарабілі. Давай. Лягаем спаць на 7 гадзінак. Так. Яны, калі што, жадаюць стаць другім Дубаем? Ну, як кажуць, хто ім будзе ў гэтым перашкаджаць? Я не збіраюся, хай будуць. У іх увогуле ж, калі мы кажам пра Узбекістан, у іх велічэзны патэнцыял турыстычны, мне падаецца. Гэта ўсё ж такі вельмі старажытная цывілізацыя. На поўдні Еўразіі, там жа ж гэтыя цывілізацыі існавалі і 4000 год таму, і 6, і 8. Вось, то бок, ну, гэта шыкоўная мясціна. Хадзем, у нас тыпу сонейка ўжо паказвае, давай, можа, даробім. Сюды апошнюю. Ты, бля, издекуешься, ці што? Вочы свае разлупі. Так, ну давай чакаць гадзіну. Валера, глядзіце, там сонейка не было, ўжо была цемра. Ёй нічога не перашкаджала, рабіла, а тут на табе прачнулася і нешта. Ці то кава не бахнула, ці то што. А зараз? Ну, зараз ужо хапае святла табе. Добра. Выдатна. Так, я б сказаў нават прасцей, сюды не тое.
Гэтае сапсавалася. Вось яны мае 6. Зараз мы гэтае зацягнем. Вось гэта я хацеў скінуць. Ой, бля, халера не бачна. О, хай стаяць. Добра стаяць. Няблага. Так, я б хацеў зараз, глядзіце, мы пойдзем вонкі, мне падаецца, тут ж у мяне не вугаль ёсць. Трэба яго з сабой забраць. Так, выходзь. Ну, мне так здаецца, што яго трэба з сабой забраць. Прыгатавана. Прыгатаваны кавалачак малы, хай будзе ўсё. Мне падаецца, трэба ісці. Усё ж такі у нас гэты спальны мяшок ён ёсць. Мы там, калі што, уладкуемся. Шкада толькі, што ў нас, бачыце, прыйдзецца карыстацца запалкай. Ну, але што ўжо паробіш тут. Я вось не памятаю, металабрухт мы адсюль забіралі ці не. Я, дарэчы, з сабой цягну металабрухт, які не скарыстаў. Трэба было пакінуць яго там. Зараз будзе завіруха. О, Димир'ел. Вітаначкі, салам. Салам. Я чакай, як там правильно казаць? Салам алейкум, алейкум асалам. Ось так. А, дарэчы, гэта мой калега, які ва Узбекістане жыве, ён мяне, шчыра кажучы, здзівіў, бо ён выехаў з Беларусі ў 20-м годзе. Вось, не трэба тлумачыць, чаму, ён спадзяюся. Ён там сабе знайшоў жонку, ажаніўся. Усё. І нібы нават іслам прыняў. Я не пытаўся, як кажуць, прама ў яго пра гэта, але ён святкуе гэтыя рамаданы і ўсё такое. Прышпільна. Печал, ведаеце? Та чакай ты, божух. Ось так. Шкада, што прыйшлося гэтае зрабіць, ну, але... Дід Нестор, вітаю, діда. Деда, вітаначки, дід Нестор. Як справа, що ти, як ти? Як бабка. Як онуки. Як то і сьоє. Так, давай ми сюди гете спіхнем зараз. Каб розпалка була. Та ну, жартуєш. Ля... Так, 7, 8, о, 9 гадзін, выдатна. Так, як заўсёды, ставім ваду на пачатку. Пакуль будем то і сёе тут колупацца, дык. Але, бачыце, у нас вады колькі. І я вільна людина, шукаю внукаў, ты ж. Ось яно што. Ты самотны. Атрымліваецца дзед Нестор. Як тут у нас? Але, да, блин, гадзіну мы гэта лупіндзілі. Давай, я нават не збіраюся зараз займацца. Так, раз, два, три, во, два засталося. Шкада, у нас гэтыя сапсаваліся. Тут не засталося рыбы, дарэчы? Не засталося. Вось, ну трэба будзе чакаць, пакуль мы палова гадзіны. Як мы тут завіруха не пачалася, дарэчы, што дзіўна. Пяць хвілінак. Лекс, вітанкі. То бок, твой знаёмы з Узбекан цяпер не адгукнецца на Аве Марыі. Я думаю, што ён і раней не адгукаўся, шчыра кажучы. Але, я ж кажу, напрамую я ў яго не пытаўся.
Вось, але сам вось падыход, як бачыш, ён такі цікавы. То бок, як лёс людзей складаецца, якія вось вымушаны з'язджаць, неяк уладкоўваць сваё жыццё, вось яно даходзіць нават да таго, што чалавек проста, як гэта, не то, што змяніў, так, сваё жыццё, а уладкаваў. Першае. Чакай, 15 хвіліначак. Сюды давай, вось, збіраем. О, шикоўна. Ну, зараз пойдзе. Зараз будзе дзяўбсці. Дзяўбсці так, як ніколі. Будзем лавіць гэтага, ведаеце, унікальнага кіта. Так. Уже 5 літраў мы напарылі сабе. А што наконт шабат шалом? Не, такіх не было. Ведаеш, мне падаецца, чаму нашыя людзі не паехалі ў Ізраіль? Таму што там усё ж такі дастаткова дорага жыць. Як не круці, але пачынаць ты заўсёды разважаеш пра дзяржавы, дзе, ну, хаця б вынаймаванне памяшкання, і оно табе не будзе каштаваць усёй зарплаты. Ну, хоць неяк. Так, і што мы тут будзем рабіць? Ну, давай так. І не дзяўбе, слухай, не бярэцца рыба. А чаму не бярэцца? Во, узялася. Акунь на 5 кіляў. Ябать. Вось гэта рыбіна. А можна яшчэ такіх 2, 4, 28, калі ласачка. Мне не хапае 28 рыбінаў вось такіх. О, добра, гэта знішчана, можна сюды закінуць. Дзе гэты тлушч? О, каб знік ён. Так, што ты? 27. Смажым. Во. О, кіжуч, як я цябе даўно не бачыў. Кіжуч — гэта найлепшая для мяне рыба, таму што яна вельмі тлустая. З яе добра так валіцца гэты тлушч. Яно ж паліва для лямпаў. Сюды. Хоп. Пайшоў працэс, бачыце? Яшчэ кіжуч! Смакота. Смакота якая. Узгадайце проста мінулы стрым. Вось памятаеце, мы сядзелі тут на кукішках, лавілі гэтую паскудную рыбу? Як нам не пашанцавала. Мы сабе зламалі 4 вуды. Вось у нас было... Не 4, пиздю. У нас было вуд у руках. Одна мы зламалі. І у нас была вось гэтая на 50%. Мы яе таксама зламалі. Але злавілі рыбу, ну проста ні аб чым, ні пра што. Так, яшчэ давай. І рыба ў асноўным была тыпу фарэль, стронга гэтая, і з яе там па 40 грамаў паліва для лямп падала нам. А тут, глядзіце, вось один кіжуч, 100 грам плясь. Шикоўна, так просто ачалець. Я ж кажу, давайте мне яшчэ 28 таких. Так, глядзіце, у металабрух трэба скінуць, дарэчы, каб не цягаць яго з сабой. Оу, я забыўся на гэтае. Я скарыстаў увесь металабрух. Я з сабой цягаю. Так. Бляха прыдурачная. Чакайце. Давайте так зробім пакуль што. Вось гэтае скінем.
І я спадзяюся, што дазволіць вось гэтае скінуць. Так. Трэба толькі не забыцца забраць. Так, у нас ёсць 60 грам ужо. Трэба памятаць пра тое, што 2 нажыўкі. Прынады засталося. Кручок скінем. Можна тут. Потым гэтае мы зацягнем туды, назад. І пакуль што хай тут будзе. О, гэта трэба рамантаваць. Ужо 60. І гэтае на 70 трэба рамантаваць. І гэтае... Ёсць адчуванне, што пасля рыбы гэтай трэба будзе заняцца рамонтам. Паляваць курпікаў. Шкада, што на гэтай лакацыі курпа так мала. Вось, але... Ну і што? О, дарэчы, 160 грамаў. Бачылі з гэтага кіжуча? Упала. Бляха, як я ўзгадаю гэтыя... Лягаць спаць ці не? Я лічу, што ўначы будзем лягаць спаць. Ведаеце? Трэба злавіць рыбу, пасекчы яе на кавалачкі. Так. Во, тое, што трэба пасекчы. А кіжуча пасмажыць. Выдатна. Выдатна. Так. Сюды збіраем. Вось так. На 30% промерзла. О, бляха. Якая поскудь. А? Цікаво, слухай, Рывен, а у тебе штосьці падобнае было? Мне падаецца так, ты штосьці такое рабіў, надоечы, со сваімі гэтымі мышапавукамі. Дзе там яшчэ гэтая Redfish? Irish Lord. Дарэчы, кіжуч, 170 грамаў, га? Шыкоўна проста. Як мы там пачуваемся? Мы такімі этапамі хутка ўжо назбіраем сабе. Амаль што літр. Амаль што літр паліва. Няблага было б, дарэчы, сабе напарыць паліва вось сюды, таму што ў нас, бачыце, ну, нічога няма. Я мяркую, што нам варта будзе гэта зрабіць сёння. То бок літр трэба хаця б яшчэ зверху сабе нагатаваць. Як там? 0,5, это зусім малы быў кіжыш. П'ять кіляў. Ай, прышпіл які. Та чакай ты са сваёй вадою. Так. Ну дзе там драпежнікі якія, га? Ёсць, нема. 17. Кай, што там паднялося? О. Яшчэ адзін. Ну, на 3 кіля ўсяго. Хай будзе. Так, дарэчы, колькі ў нас прынадаў? Адна. Ну, шкада, але прыйдзецца гэтага разабраць на 9. Пасуе. Мне такое пасуе, мне такое падабаецца. Гэта добрая была. Ну, гэта малое. Зусім. Так, яшчэ не наша людзі нікому не патрэбна, у Ізраілю жорсткая міграцыйная палітыка. Я не вывучаў, магчыма, табе, вядома, больш за мяне.
Пярэчыць не буду. Так, все. Давайте з'ямо кіжуча на 1800. Оп. Кавалачак застаўся. Ну, ось, бачите, 30 грамів з форелі. Валера. Треба було окуня покинуть, засмажить, а форель достать. Потому что гэта форель, ну, яна просто ніякая. Вось, дарэчы, чаму? Вось, калі у краме купляеш сабе форель, яна натуральна ад лосося адрозніваецца там, ну, мінімальна. Чаму ў гульні яе зрабілі такую нятлустаю? Незразумела. Як там у нас, дарэчы, 3 гадзінкі? На ўсялякі выпадак. Каб не забыцца. Так, ну што, ляжам спаць як? Ужо вечар, усё ж такі можна лягаць спаць, я думаю, на гадзінку. Усё пачысцілі. Усё заклалі, так да раніцы пражывем. Форель. Не вельмі. Но все равно буду готовить. Свежая васёлковая форель. Зноў укладземся спаць. Зараз жа ж ноч. Рыба мусіць брацца. Так. Сюды яго. Ну той малы, ён, дарэчы, не шмат будзе. Грамму 50, мабыць, нейкага алею. Колькі? Дай паглядзець. 60. Ось кіжуч, гэта выдатна. А, дарэчы, кіжуч гэта на што падобна? Ну, на ласося ж, правда? Ён яго нібы дзюба такая ж. Самых нараджаў. Мушнінскі. Не абражай. Але жарт добры. Але жарт добры. Так. Палова голливудских режиссеров все придумали армяне, а белорусы придумали армянов. Якая жудасць. Якая жудасць. Навошта гэтым займацца? На ноги. Так, салейкум шабат тады. Так, ну нібы цішыня нейкая, спокой, правда? Давайте лягаць на гадзінку. Лічу, што нам вады тут. Чакай. Трэба ўпіхнуць. Вось так. Халера. Не, гэта частку вялікую трэба будзе зацягнуць туды да нас.
Все, давай лягать. Так. Не тое. Не тое, не тое, не тое. Які губ зараз дзюны, ну. Спішам на тое, што гэта можа быць мора. Таксама не тое. Так. Зараз паглядзім. У нас дзве рыбіны ё, але малыя, вельмі малыя. У нас тут 3. Так што я лічу, што трэба перапрацаваць. Вось так будзе лепш. Бо толку з гэтага не будзе, праз тое, што алею няшмат з іх. Но тут уже без варыянтаў, гэта пойдзе на смажанне. Так. Так. Тишина. Чуете море? И оно недзе там. Шумить. Так. 140 грамм. Добре. Мне падабаецца. Можна трошки больш кіжуча? Можна без гэтай фарэлі? Калі ласка. Я ж шмат не прашу. Зусім трошки трэба. Мне ўсяго трэба 3 літры алеі. Так, так, так. Тут 4, там 3%. Драпежнікаў пакуль не бачна. Тут 2%. Так, што па вогнішчы? 3 гадзінкі. Так, давай яшчэ возьмем 6 пакуль што. Вось так пакуль. Зробім. І... Колькі у нас ёсць? 1,5 літры, 1,71. О! Вось проста параўнайце з тым, што адбывалася на мінулым стрымы з гэтай рыбалкай. На мінулым стрымы гэта былі пакуты, таму што мы пражылі ў гэтай будзе колькі? Сотні? Мо нават... Так, ну сотні недзе мы тут пражылі. Мы здабылі сабе 0,38 у літра. Уяўляеце сабе? 0,38. Просто ні аб чым. Просто ні пра што. Прыгажосці падвезлі. Кажуць, выходзь, паглядзі на відовішча. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Прышпільна, правда? Вось так вось вогнішча. Трэба будзе сябе гэтае заскрыніць, потым выкарыстоўваць, калі будзем зноўку вудзіць рыбу. Каб алея была ў нас. Вось. Неблагое. Шэй луна тут. Не, ну, каб была луна вось тут адразу у кадра, то было б лепш. А якія тут перспектывы ў гульца? Тыпу імба паселішча можна сабраць як ва ўнах Грэнхеле, ці проста выжываеш як можаш, даследуеш. Не тое і не сёе. Машнінскі ўсё залежыць ад складанасці гульні. Таму што... Так, давай тут паглядзім. Вось у нас ёсць свет. Вось бачыш, колькі лакацый, так? 3,
6, 9, 12, 13 лакацый. І плюс яшчэ ёсць рэгіён дадатковы. Ён ідзе вось тут пра разбітую чыгунку, там яшчэ 3 мапы, 3 лакацыі. І, я тут забыўся, што ёсць яшчэ пераходныя 2 вялікія. То бок 15 атрымліваецца вось гэтых лакацый. І там таксама ёсць, падаецца, 4 лакацыі. Вось. Яны розныя крыху па сваім гэтым вось асяроддзі, таму што тут у нас, бачыш, бухта такая велічэзная, так? Там шаша ідзе. Вось, усё вельмі прыязна да гульца. І гэтыя лакацыі налічацца адной з самых простых, таму што выжываць даволі лёгка. Калі ў цябе ёсць інструменты, дык увогуле лёгка. Вось, для толькі пачаткоўца, калі ты з'яўляешся ў гэтым свеце, у цябе няма прыладаў ніякіх яшчэ, то цяжкавата, вядома, ну, але ўсё вырашальна. Калі ў цябе складанасць лёгкая, выжываць можна будзе. Дзе ось любая лакацыя, абсалютна з гэтых 20, якія толькі што табе паказаў, можаш абіраць і жыць будзе. Усе будуць табе даступныя для жыцця, для пачатку гульні, для канца гульні і гэтак далей. Вось. Калі гэта сярэдняя складанасць, ужо адвальваюцца такія складаныя мапы з таго дадатковага рэгіёну. Там ёсць забруджаная зона, значна цяжэй ужо выжываць на сярэдняй. Аэрадром таксама цяжэй выжываць. Ну, карацей, ёсць свае нюансы. Ну, а ўвогуле абсерваторыя, мне падаецца, то там ужо будзе блізка да немагчымага, асабліва калі ты навічок у гульні. Вось. Ну і адпаведна, зараз мы гуляем на складанасці госць, так, няпрошаны госць. Гэта не максімальная складанасць, але ўжо набліжаная, то есть наступны этап гэта максімальная складанасць. Ужо ўсё. Шмат лакацый, якія непрыдатныя для таго, каб на іх жыць. На іх будзе занадта складана. Таму базы арганізоўваюцца вось на гэтай, на прыбярэжнай шашы, альбо ў загадкавым возеры. Рэдка хто робіць базу ва ўцешнай даліне. Вось, хтосьці робіць, дарэчы, у попельным каньёне, камусьці падабаецца гэта, то таксама можна выжываць добра. То бок гэта такія ўжо шукаеш цёплыя лакацыі, таму што апроч умоў для жыцця ёсць паказчык тэмпературы сярэдні па мапе. Вось, чым ніжэй да мора, тым цяплей. Чым вышэй у горы, тым халадней. Вось, адпаведна, абсерваторыя абсалютна непрыдатная для жыцця, таму што там пастаянна холадна. Там альбо ты жывеш у нейкай пячоры, вось, альбо проста бегаеш ад будынка да будынку, губляючы сваё ХП. Вось, і максімальная складанасць, дзе табе даюцца яшчэ 6 ці 7 дэбафаў. То бок, вось у нас зараз глядзі, мы можам цягнуць агульную вагу, падаецца, 40 кілаграм. Так. Ну, тут напісана 44. Хацей, разберомся з гэтым. 40 кілаграм. Там адзін з дэбафаў на максімальнай складанасці, які не дазваляе табе цягнуць больш за 25. То бок, у цябе гэта першы мінус, потым слабыя косці, якія не дазваляюць бегаць. То бок тут, бачыш, можна пабегаць яшчэ, ад драпежнікаў там пацёгацца, вось і гэтак далей. Там гэта немагчыма. Ну і плюс там яшчэ па розных хваробах тыпу страўніка хвароба. У цябе вось гэтая скаля страўніка, яна заўсёды вось у такім стане, нібы на траціну менш. Вось, і там, адпаведна, умовы асяроддзя не мяняюцца ў параўнанні з гэтай складанасцю. Ужо, ну, проста літаральна 2 лакацыі на ўсю мапу, на ўвесь свет. І пры гэтым, ну, табе ж трэба яго даследаваць, гэты свет, то бок. Чэлендж. Вось, ці атрымаецца ў цябе пры гэтай складанасці зрабіць тое, што даступна звычайнаму гульцу, вось, на звычайнай складанасці. Вось такія вось умовы. Ну і адпаведна, ёсць жа стымаўскія гэтыя дасягненні усялякія, вось, якія цябе матывуюць на тое, каб рабіць крыху больш, чым ёсць.
Давай кіжучы закінем. Так, потым 5 засталося. 5 засталося, дзе ты малую рыбіну якую во. А гэта збяром. Карацей, апошні ўзровень, гэты герой просто 30+. А тут няма ж узроўню. Тут ёсць навычкі, якія карысна ўплываюць на твой досвед у гульні. Ну, у сэнсе, яны палягчаюць табе жыццё. Таму што, напрыклад, калі ты хочаш сабе... А чаму я не закіну рыбу? Калі ты, напрыклад, хочаш сабе адрамантаваць вопратку, вось, напрыклад, гэта так, то на першым узроўні навычкі, дзе яна? Вось, шытво. Бачыш, мы ўжо гуляем 300 з херам дзён, у мяне яшчэ дасюль няма 5-го ўзроўню. Шытво і рыбалка — гэта адны з самых складаных навычкаў, якія здабываюцца вось у гэтай гульні. Абсалютна. То бок іх цяжэй за ўсё сабе зрабіць. Вось, а чым менш твой узровень, тым менш поспеху. Напрыклад, калі ў цябе першы ўзровень распальвання вогнішча, у цябе, ну, прыблізна 6 з 10 вогнішчаў, яны просто не запаляцца. Вось і ўсё. Такія вось абмежаванні. А калі ты, напрыклад, палюеш на мядзведзя, то гэта крытычна становіцца, таму што калі ты раптам перад носам у мядзведзя не паспееш распаліць вогнішча, ён табе проста на сраку прысядзе на карак і будзе біць па галаве моцна лапамі. Апошні ўзровень складанасці я меў на ўвазе. Тыпу таго. Просто 30+ вагі. Так. Падаецца, што не 30+, 35, таму што ты можаш узяць заплечнік з залатой капальні і плюс зрабіць заплечнік з скуры лося. Вось. І той дае +5, і гэты дае +5. То бок 35 кілаграм ты зможаш максімум з сабой цягаць. Вось параўнай просто вось. Даецца 45 у нас атрымліваецца, правда? 40. Ну, карацей, на звычайнай складанасці гэта значна прасцей. Таму што, ну, напрыклад, 5 кілаграмаў гэта нават больш за набор інструментаў, які ты звычайна з сабой цягаеш. Тыпу сякера, цвікадзёр, што там яшчэ, чакай, нож. Усе разам гэтыя інструменты яны каля 5 кілаграмаў важаць. То бок на той складанасці ты вымушаны абіраць толькі неабходную колькасць інструментаў, якую можаш з сабой уцягаць. «30+ год». Не, там цяжка выжываць, таму што я ж кажу, што калісьці даўно ўжо казаў, я назіраю за блогерам, які што я нарабіў. Вось, які гуляю гэту гульню на гадоў з 10. Вось, і... А хто там у нас такі ідзе? Ваўчына аднавіўся. Так, чыстая. Тут у мяне рыба ляжыць. Зараз мы яе пасмажым, так. Зараз пойдзем упалюем гэтага ваўка. Сюды. Вось, дык карацей пра гэтага чала не дараспявёў. Тое, што ён прайшоў гэтую гульню вось на гэтай складанасці, на якой я зараз гуляю. Ён выканаў усе дасягненні, гэтак далей, і ўжо потым было абнаўленне таго, што з'явілася максімальная пакуты складанасць. Ну, яна называецца пакуты. Вось, і адпаведна... Што ты выеш? Хадзі да мяне бліжэй. Так, ён ідзе, добра. Вось.
Дык у яго атрымалася прайсці далей за 42 дзень, а там на 42 дзень у цябе з'яўляецца гэтае абмежаванне 6 ці 7. Вось хвароба, назовем яе так. Вось ён дажыў толькі з другой ці трэцяй спробы, падаецца з трэцяй спробы, да 42 дня дажыў. А потым ён разом, набыць, з 4. Вось, ён паміраў на 160 якісьці там дзень. То бок не атрымлівалася яго нармалёва. Разумееце? То бок нават такія дасведчаныя асобы, якія ўсё гэта даўно прайшлі. І гэтак далей, дзе гэты 2,72. Ну давай. Што нам, кабанам? Вось. У іх не атрымлівалася нармалёва гуляць, і трэба было прызвычаіцца да гэтага геймплея, да гэтага вось узроўню складанасці, назовем гэта так. 4. Давай мы перапрацуем гэтую фарэль. Трэба паглядзець, як там у нас з вогнішчам. Так. Вось, але паўтаруся, я казаў на мінулым стрымы, што апошнім часам, гледзячы ягоныя стрымы па гэтай гульні, давай-ка мы зробім 2 літрыкі. Я заўважаю, што механіка на сённяшні дзень для яго складаецца такім чынам, што ён вымушаны вытрачаць вельмі шмат часу проста на падрыхтоўку для пераходу. Напрыклад, ён пастаянна карыстаецца з валокаю, ён яе рамантуе, чаго я тут ніколі не рабіў на гэтай складанасці, бо сэнсу няма, бо бачыце, у мяне гэтая колькасць кілаграмаў дазваляе проста цягаць на сябе ўсё. Вось, калі што трэба, адпаведна. А у яго гэтай магчымасці няма, і гэта проста нібы ўжо даёб твою мать, божых, на крывыя рукі. На бягучы момант яно нібы выглядае як штучнае зацягванне геймплею, то бок ён проста нібы і не гуляе, і свет не даследуе, і нічога там цікавага не адбываецца, апроч таго, што ён лутае, вось гэтае пастаянна, разумееце? Такое, на мой погляд, крыху сумнеўнае, мне падаецца, паводзіны. Вядома, дасягнуць нейкай... Вось так, не ўзялася. Сарвалася рыбіна. Так, як там у нас? Алей. Так, 2,5 літры. Не, не 2,5, 2,10. 2,10, то бок яшчэ 900 грам. Ну, пры добрых умовах, калі будзе добра брацца рыба, то мы сёння ўсё аддамо. Усё аддамо і... Паглядзім, карацей, трэба спаць. Трэба адсыпацца, каб да канца дня нам быць у стане яшчэ пабегаць. Так, ідзе завіруху, я бачу. Так, все добра, 6 гадзін. Давай-ка мы яшчэ закінем. Бо мы гэты літрак сабе не здабудзем, я ўпэўнены. Цікава, зараз нейкае абнаўленне было, ці што? Што не чутно, як падымаецца падчас сну.
Ўжо 3. Толькі адышоў, яно ўжо замярзае. Ну, нічога. Так, о, зараз было чутно. І другая паднялася, добра. Галоўнае, каб не сарвалася яна ўсё. Кіжач, выдатна. Яшчэ адзін, шыкоўна. Ну, гэта пойдзе ў нас на нажыўку, на гэтую прынаду. Кіжуч. Гатуем. Ой, не той. 4. Добра, давай перапрацуем. І другі сюди давай. Сюди. Так. Ну, пакуль што выглядае няблага. А ну пакажа, што маем. 1, 2, 3, 4, 5, 2,5 літра ўжо ё. Не, мы сёння не паспеем. Ну нічога. Мы сёння, на жаль, не паспеем зрабіць усё. Паскуда, оборвалася. Шкада. Можна было б сёння скончыць з гэтай рыбалкай ды заняцца іншымі справамі. Вудзіць рыбу яно такое. Аднастайны гэты геймплей надакучвае даволі хутка. Лебутка, вітаначкі, wow, Belarusian streamer who speaks mother language. Лебутка, ты не зусім маеш рацыю, тому што паглядзі на твічы асабліва, колькі рэкамендацый ёсць у мяне на канале, у нас беларускіх стрымераў даволі вялікая групоўка. Калі табе гэтае цікава, я табе вельмі раю скарыстацца спасылкамі пад маім каналам, перайсці на каналы маіх калег, нашай шляхты беларускамоўнай. І я ўпэўнены, ты знойдзеш сабе таго, кім будзеш захапляцца, за кім сцежыць і гэтак далей. Really? This is my first time found. Well, as usually Americans or English said, shit happens. Вось, але часам, бачыш, трапляецца і добрае. Не толькі лайно. Так, што ў нас? Колькі ў нас? 300 грам. Хаця, ведаеце, што? А ведаеце, што? Вядома, вы не ведаеце, але ж можна зрабіць наступнае. Мне ёсць 2 літра. 2 літра ёсць, можна аднесці. Вось толькі што кепска гэта... Гэта тое, што ў нас мала... Мала... Так, давай думаць. Што мы можам скінуць? Што мы можам скінуць? Вядома, што мы можам скінуць вось гэтае, вось гэтае. Вось гэтае ўсё. І вось гэтае. Так, яшчэ тканіна нам патрэбна скінуць, правда ж? Перадай усё. Вось, 6.
Чакайце. Зараз у мяне ёсць ідэя адна паглядзець. Так, 6 тканін, акумулятор, лампа, ўсё гэта маецца. І скрыня гэта маецца. І мы няблага рухаемся. Адзінае што... Яно сыходзіць. Давайте, мы, карацей, зараз глядзіце, што за план у маёй галаве ўзнік. Мы адносім зараз замову, вяртаемся ў гэты будынак. Так. Мы даловім сабе тую рыбу, якую нам трэба. Магчыма, паспім. Вось, і адпаведна павернемся на нашу базу, каб уначы было ззянне. Вось, і мы аддамо гэтую замову і паралельна яшчэ будзем лавіць гэтую рыбу. Карацей, усё мусіць атрымацца. У мяне будзе паліва для ліхтара, і пры гэтым мы замову зробім. Так. Чакай, I'm Ukrainian? Лебутка, якой халеры тады ты пішаш ангельскаю? Шановны, як так? Чалавеча. To verify, it's common to suggest that profile is male. Карацей, ты на конт украінскай абсолютно не пераймайся. Усё зразумела. Сярод падписчыкаў, дарэчы, шмат маецца і украінцаў у мяне. Так, глядзіце, бачыце, як у нас усё выйшла трапна? Просто... Да чакай ты, божухна, паляціў ён. Так, скрыню аддалі. Сюды. Раз, два, три, 4 аддалі. Вось, яшчэ тканін. Акумулятор і тканіна. Усё. Оп. Які прыкалдэс у нас атрымаўся. Усё, пагналі далей. Так, окей, бо мій чат вирішив одноголосно, що вони не хотіли бачити в чаті білоруською, тому я хазаю, як було краще. А де це було таке, що твой чат? А, ти про те, що я зрозумів, то бо глядачі твої не хотіли бачити білоруською. Я не розумію, ні. З гэтым нічого не поробиш. Що ёсць, то ёсць. Треба робити висновы і адпаведна приймати дзеянні на гэты конт, але на бягучы момант з гэтым нічога не паробіш. Як яно ёсць, так і яно ёсць. Можа, калісьці, а я упэўнены ў тым, што гэтае калісьці хутка надыдзе, гэтае выправіцца, вось. І украінцы ў сваёй большасці будуць мець іншае меркаванне на гэты конт. А чаму так? Таму што, містер 8-біт пататы, ёсць даволі шырокая думка ў сярод украінцаў, што ў любым выпадку, калі з боку Беларусі быў напад, а лепей казаць усё ж такі грамотна і казаць пра тое, што тэрыторыя Беларусі была прадстаўлена для нападу на Украіну, то беларусам нельга прабачаць. Я замі згодны з гэтымі людзьмі, не ў сэнсе таго, што я іх падтрымліваю ў гэтым. Не, я не падтрымліваю такое стаўленне да беларусаў, але я падтрымліваю ў тым, што это іх права так лічыць. Так, вось так і вось так. Што мне неабходна? Мне неабходна паспаць, мне неабходна быць на тым месцы. Маецца на ўвазе на базе сваёй. Так. Таму глядзіце, што мы робім. Оп, не. Вось гэта я і кепска зрабіў. Што я гэтую рыбу проста скінуў. О, сырая. Так, воды. Там у нас ложа Кьо.
Чекайте, тут 5 гадзінак у нас є, таму хадзем наўпрост туды. Ваду гэтую мы зацягнем просто зараз, ляжам спаць да ночы. Я спадзяюся на тое, што ў нас нашыя палонкі не замерзнуць ушчэнт. Вось там, бляха, рыба ў нас узялася. Так. Хлопцы, зараз чакайце, я потым пачытаю, што ваша перамова гэтыя перапіскі, але пакуль што трэба заняцца вось задачкамі, звязанымі з гандляром. Так, давайте вось тут я скіну. І нам трэба ісці туды, таму што апоўначы прыблізна у нас будзе паўночнае ззянне. Нам трэба будзе зараз легчы спаць, ну, максімум на гадзінкі 2. Ну, 3 максімум. Добра было б, калі была гарбата зялёная, мы б іх бахнулі і адпачылі б. Вось, але потым нам трэба будзе хуценька да гэтага туды за выспу. Яно ўжо пачынаецца, чуеце? Вось, а мне гэтая радыёстанцыя патрэбная зараз. Так, раскажыце мне, што вы тут робіце. Мы тут гуляемся ў гульні, абмяркоўваем беларушчыну, дзелімся думкамі на гэты конт, падтрымліваем Украіну, вядома, ва ўсім. Агітуем, каб усе падтрымлівалі Украіну і вольных беларусаў. Вось, перажываем траўму 20-го года, якая ў нас ёсць агульная. Вось, таму што абсалютная большасць гледачоў, ды і стрымераў, яны ў выгнанні. Вось, і так што неяк так, жывем паціху патроху. Дзед, ты глядзеў, хто адпісваўся, мы як у Віталя украінца? На жаль, Паладзін, Лепус са мной пашарыў той доступ да таго сервісу, які ў яго маецца, але шкада ў тым, што ён адсочвае дзеянні на маім канале толькі ў тым выпадку, калі яны былі гэтыя дзеянні адбыліся ўжо пасля дадавання да гэтага сервісу. Вось, адпаведна, я не бачу, хто адпісваўся, з якой нагоды. Таму не пераймайся, Паладзін. Усё добра. Дык там не твічоўская. Не-не-не-не, яна гэта, як кажуць, з трэцяга боку. Яна не твічоўская. Так, вось сюды мы зараз зойдзем. Глядзіце, мы скідаем ваду. Толькі не ўсю, а 14 літрыкаў. Зараз пап'ем. Радыёстанцыя не працуеш у нас, правда? Бля, я папіў, а потым толькі падумаў, што трэба было паглядзець зелёную гарбату. Так, усё. Ззянне у нас толькі пачынаецца. Колькі нам трэба, зараз мы паглядзім. Бачыце, давайте гадзіну спаць. Толькі гадзіну. Калі што, мы бахнем каву потым, калі будзе цяжка. Так, дзед, ты што сочыш за тымі, хто адпісаўся? Шалець, ты небяспечны. Не. Машніцкі, не. Не перагінай, калі ласка. Усё добра. Гэта проста была цікавасць з... Всё, скончылі. On it. Так, зараз глядзіце, што мы робім. Мы проста ляцім туды, да тае выспы, і забіраем усё, што нам належыць. Шкада, што вецер, але нічога не паробіш. Не пазяхай, дзеўчына, патрымайся крыху, ну,
Так, да рэчы, я на слух больш разумею, калі чытаю паведамленні. Напэўна, таму, што без паняцця, дзе які гукі. Так, я ведаю, што ў украінцаў ёсць такая асаблівасць, што ім тэкст успрымаць беларускі складана. Это спалучэнне... Тым больш, што у вас жа ж трохі па-іншаму, напрыклад, літара Е чытаецца, вось ці няма уніскладовай, правда? Калі вы іх бачыце ўпершыню, то бок узнікае нейкі крызіс. Вось, але калі ўжо фанетычна выключна, то мова вельмі падобная, правда? І слоўнікавым складам, і маўленнем, і гукамі, і канчаткамі, і гэтак далей, і гэтак далей, і гэтак далей. Мне не падабаецца, што гэта за гукі былі такія. Я вось толькі выйшаў на лёд, адразу нейкія былі такія прыкметы таго, што нібы палонка побач. Так, ну мы тут будзем крыху пазней, выбачаюся. Мы павернемся сюды. Нам трэба завершыць вось гэтую штуку. Узяць наступную замову, падумаць, што мы там будзем рабіць з гэтым нашым сябрам-гандляром. Вось, ну і рухацца далей. Мабыць, у яго там яшчэ якоісьці заданне будзе наконт таго, што тычыцца брата там. Я, наколькі памятаю, гэта яшчэ не ўсе. Спачатку ён там нас прымушае знайсці ўсе бункеры і ягоныя сляды, а потым трэба будзе знайсці схованку нейкую брата, наколькі я памятаю. Так. Паладин. До з'явлення Альсевича 3, 2, 1. Так, вот, слухайте, мы змерзли уже. Нас сапраўды, бачыце, гандляр сядзіць на лодцы, на яхце гэтай. Не кажы, малая, халадно, як у пекле. Давай. Оп, оп. Все, малайчына. Малайчына, дзякуй. Дядька. Хадзім рыбу ловіць далей. А, не рыбу ловіць далей. Трэба ісці бегчы зноўку ў нашу гэтую паліўную станцыю і браць наступную замову. Ну, а ўжо потым ісці ловіць рыбу далей, каб у нас было паліва для ліхтара. Як вы чытаеце цю з усмішкаю, яно чытаецца як ангельская W, типу ў слове «вау». Нешта «у» падобнае, я б такі гук вымовіў. Па факце «у» не складовае. І ось це у вас і так, як у расейцаў. Так, літара «и», звычайная, літара «і» іншая. У нас увогуле няма гэтай вось вашай «и», расійскай «і». У нас гэтай літары няма. Затое ёсць спалучэнне «дзж», якое чытаецца адной літарою. Тыпу, літары дзве выкарыстоўваецца, а гук адзін. Зараз павярнуся, слухайце, усе тры, мабыць, ужо, праўда? Усе тры. Трэба хутка вяртацца, займацца рыбаю. Так, хутчэй, проста ведаць, яе цалкам нам ставіцца, калі бачаць. Так. Што жа, «дзж»? Чи як там? Так, дзве літары «дз», «дж», але чытаюцца як адзін гук. «Дзж». Гук ёсць і ў украінскай. Во! Волк. Вымаўляюцца аднолька. Нішто сабе. Карацей, давайте, хлопцы, цягайце па сінтаксісу і фанетыцы беларускай.
Так. Ну, у нас пачатак ноч, так што няма чаго пераймацца, што мы не паспеем узяць наступную замову. Зараз дойдзем спакойна. Трэба сабе... А нават, слухайце, я не буду гэтае... Нават не буду здароўе, тэмпературу аднаўляць. Я проста пайду у хаціну гэту рыбацкую. Вось, і там ужо каля буржуйкі гэтай спакойна ўсё зробім. І гарбаткі пап'ем, каб здароўе аднаўлялася. І рыбу выцягнем з трох гэтых жерліц. Так, ну шо, давай, стары. Ага, чую, давай. Размовы, давай. Можа, спаткаемся? Maybe so. Underground was where he saw us all living. That was Wyatt. All he could see were bombs in the sky. Mushroom clouds. The end of the goddamn world. It wasn't my deal. Could never be. I need to see the horizon. The sun. I mean, without that, I say go ahead and drop your bombs. Get it over with. So, no, I could not walk that road with him. Never his fellow traveler. Just a misanthrope, like they said. Што за грыбы, пра які ён казаў, слухайце, без гэтага яшчэ адзін бункер нейкі? А, ён трызніў. Я зразумеў, усё. One of old man Joplin's in Pleasant Valley, on the way to Timberwolf. He wasn't in their crew, but Wyatt set up his prepper caches. There might be something there. It's like an itch I can't scratch. Not sure why I can't get it out of my head now. Let me know what you find. Ну што, гэта будзе апошні? Авіатор Кэп, давай сюды. Search for sign of Wyatt. Так, што мне трэба тут? Pineapple, гэта ананас кансерваваны. Давай. Прышпільныя шкарпэты, слухайце. Тры скуры труса. Ну, да хелера ён хоча за гэтыя. За гэтыя шкарпэты. У нас адні і ёсць уже такія прышпільныя, але мне падабаліся розавыя. Добра, хай будуць. Так. Пемікан. Цішотка. Не, ну гэтая не вельмі хочацца. А гэтая навошта мне? Боты гэтыя. Пемікан мне патрэбна, але ж, ну 3 літры паліва. Зноўку сядзець, лавіць гэтую рыбу, хай халера. Як гэта задзяўбе. Пемікан нам трэба будзе ў любым выпадку. Слухайце, без яго ніяк. Рэцэпты гэтыя ўсе трэба збіраць у яго. Не ведаю наконт гэтага, бачыце, яшчэ 3 літры акумулятора тканіна. А ў мяне тут застаўся толькі адзін акумулятор. Мне трэба будзе адкульсьці цягнуць яго сюды яшчэ. Бо мы з той лакацыі прынеслі ўсё, падаецца. Так. Не ведаю, вось браць ці не браць пемікан. Не хочется, шчыра кажу, не хочется. Давайте не будем. Все, пакуль што вось гэтыя 2, 3. Хай будзе. Усё. Адзем ловіць рыбу. Падзеі гульні ў РФ адбываюцца. Не, я не спраўджваў. Палоры гэта ўсё ж такі паўночная Канада. Ось. Але тое, што сёння да гэтых умоў набліжаюцца так РФ, ну
хутка здабываць ежу будуць з лукам таксама, як і мы. І жерліцы рабіць. If I warm up soon. Так, шукай шланг і смактаць. Няма дзе ў каго тут, ведаеш. Няма. Вось, чуеце гэтыя гукі? Я яшчэ не дайшоў нават да гэтай будынку гэтага. Так. Але ўжо штосьці булькаціць, крацей нейкія глюкі гукавыя. Так, напэўна, в нас плюс-мінус тое самае ўзагалі поўнасцю укрымоўнага места. Супер! Гэта прыемненька, што ў вас яшчэ гэта ўсё ёсць. Дзякую, дзякую. Так, я таксама потым ля будка перайду, падпішуся. Так, 2 гадзіны. Все, погнали працаваць. Ой, божахна. Кіжуч. Добра. Сюды яго малога. Ля, амаль што замерзла. Як тут у нас справа? 11 хвілінак, добра. Ну, такое. Такое, так. Гэта у нас 1.46, 1.29. Давай вось гэтую. Колькі у нас прынадаў яшчэ маецца? 2. Так, трэба пілаваць. Трэба паглядзець, наколькі у нас яшчэ вогнішча будзе. Вось тут 2 гадзінкі. Дадаем паліва на 3. Вось да ранку нам мусіць хапіць. Зараз поп'ем вады. Будзем лягаць спаць. Ну так, неяк да раніцы дажывем. Гэта мой страўнік булькае, ну так. Смущаеце мяне. Хто цябе смушчае? Ніхто цябе не смушчае. Навошта мне гэтае патрэбна? Каб засмучваць чалавека нейкага. Так. Сюды. Так, ведаеце што? Я мяркую, што зараз ось так. Гэтыя 2 можна скінуць, спакойна легчы спаць. Таму што кіжуш я б пасмажыў. Пачакаў бы там гэтае паліва для лямп, але... Так, там нешта прыляцела мне на працоўны аккаунт, трэба паглядзець будзе. Ну, гэтай ноччу ззянне такое працяглае, слухайце. Што? Яшчэ адзін з'явіўся, чуеце, бяжыць. Так, 5 гадзінак, добра. Так, та ёпперсете. Как тебе лихо побрало якое? Ну блин. Ну не. Ну давай, кіжуча. О, пачынаецца, дарэчы, тое самае, што было, калі мы лавілі на мінулым стрымы. Зрывы і адна ФРЛ, больш ні халеры няма. Так. Воды попить. Лягать далей спать.
Так, забыўся, чакайце. Зараз гэта пагляджу ў працоўны чат. Літаральна хвіліначку павісіце. Ох, дзякую за фоло, шановний, дякую, вибачаюся. Ай. Курва, як заенчылі, каб вы толькі ведалі, вось гэта... Як заенчыла гэтая праца? Курва, вы не ўяўляеце, як было цяжка апошні тыдзень. Я працаваў, калі вось вам так у лічбах паведаміць, літаральна ад 7 раніцы ажно да 9 вечара. Вось. І... І карацей, блін,
Все равно, бляха. Проблемы возникают. Так, чекайте. Так, там Лёха нешта яшчэ піша. Усё, вяртаемся. Так. І тут і на Ютубе. Ох, дзякуй, што для мяне вылюбленая адэкватная пазіцыя. Дзякуй, Любутка. Узаемна, ведаеш што? Калі вось ты кажаш пра свой чатик, то прыемна бачыць, што пра гэта ўжо і казаў, правда, што не ўсе падзяляюць такую катэгарычную пазіцыю. Усе разумеюць нешта. Вось, і не губляюць глузд. Я б так вось гэта апісаў. Окей? Вось так мы зробім і яшчэ мы пакрэмзаем гэтага вось. Сабраць. Так, усё. Нас мала неяк гэтых, слухайце, прынадаў. Сюды. Возьмем яшчэ адную. Зараз я таксама зберам на гэта. Так, мені, напэўна, лягчэй, бо вайна мяне мала зачапяла, разумею тых, кого яна дужа зачала, таму якось так. Хутчэй за ўсё так. Так, я абсалютна згодны з табою, тому што вельмі цяжка ігнараваць той факт, які стаўся. Вельмі цяжка дараваць тое, што адбылося. Гэтыя бляха ебаныя геастратэгіі сапсавалі ўсё абсалютна, але... Так, чакай, колькі у нас прынадаў? Вось, але цалкам разумею, таму што, ну, як ні круці, гэты досвед, які нікому не зачыш, каб ён адбыўся будь у якім жыцці. Вось, але як ёсць. Каму баліць, хай перажывае гэтую боль. Я буду ўсё роўна намагацца дапамагаць, перажыць, вось, і ці неяк зменшыць уплыў гэтага болю. Так, давай сюды. Так, ну што мы тут маем рэшце? Маем, што ў нас ёсць 2 гадзіны, 3 гадзіны, давайте лічыць. Так, 3 гадзіны яшчэ вогнішча. Маем тое, што ў нас маецца літр 27, дастаткова. Такім чынам мы зараз завяршаем тое, што ў нас ёсць. Вось, і рушым. Ай, сорвалася. І рушым па сваіх справах шукаць бункер той. Правильно ж? Я разумею, нам жа ждалі здачу. Каб мы знайшлі бункер чарговы. Ну і ведаеце, падаецца вось гэты нож. Пастаянна трапляецца. Можна і тут скінуць, але лепей не ўсё ж такі зацягнуць яго будзе. Калі тут ляжаць у нас цвікадзёры, то мы іх не зацягнем туды, бо нам палонкі трэба чысціць пастаянна. А ўсё іншае мы зацягнем. І нажа таксама туды. Так, што?
ТГ змяніў спасылкі на телеграме. Машніцкі, ну уже трэба неяк гэты грошы свае адрабляць, ну тыя, хто сядзіць за клавіатурай. Правда ж? Ну, давай лягаць спаць. Спадзяюся, нас тут ненадоўга зачыніць гэтая завіруха ў гэтай будыніне. І мы спакойна сабе пойдзем далей па справах. О, кіжуч. Шляхетна. Гадзінка 46. Ну, мяркую, гэта ўжо апошняе. То бок зараз будзем здымаць толькі гэтыя жэрліцы. Ці не, давайте пачакаем все ж таки, калі скончыцца ў нас завіруха. А потым буду здымаць. Так, ёсць што? Ёсць. Гадзіна 12. Гадзіна 12. Ну, давай так. Вось так. Гэта ж толькі трэба зараз пасылак змяніць ва ўсіх соцсетках. Таму я не ведаю свае соцсеткі машнінскі. Ха-ха-ха. Мы жывем вольнае жыццё. Та ёп, твоё налево. Мы не прывязваемся да гэтых вашых тэхналогіяў. О, лягаем. Так. Что бы да ты ресерч провела, поки подписалася у пана Стромера больше явная позиция, потом подписалася оливчиком. Не вас справа в нас, что мы лепей 33 тысячи разов перевіримо, ніж знову стрибати в гречку. Гэта правильная позиция. Так треба адносіцца да ўсяго, не толькі да будь-якога стрімера. Так, штосьці падобнае. Так, все. Так, хадзі сюды. Зараз будзем 4. Не. Не. Так, 3 гадзінкі. Давайте лепей ляжем паспаць, ведаеце? І все. Так, ні да чого не прымушаю. Яго мемы ебануты, я увогуле пазбег. Усе, што трэба ведаць пра беларускую падтрымку. Паладзін, гэта пра цябе. З такімі, бляха, аднадумцамі ворагаў не трэба. Я псіхічны не падыходзь. Чаму мне спадабалася, калі ты гуляў у гэты... у Бабруйск. Там бобры нейкія, тымбр ці штосьці такое. Все было вельмі адэкватна. Так, ну слухайце, нас тут зашчаміла добра так, на ўвесь дзень такое адчуванне. «250 калорый усяго. Шалец. Рагозіна больш мае калорый за гэта.
О, выдатно. Усё. Мы завершаемся. Так, котелок. Забираем. Забираем котелок. Рыбу мы потым гэту яшчэ можам на прынаду выкарыстаць. Ось так, ось, ведаеце? Я ось так зроблю. О. 2 рыбіны, 2. І вось так мы сабе пасмажым зараз. Ой, чакай, што ты робіш? Размяшчаем гэтае і смажым усю гэтую фарэль, якую маем. Вось гэтае падымаем. Каб не забыцца, потым яшчэ напіхваем сабе ў кішэні ваду. Вось, і ідзем на сваю паліўную станцыю. Так, дзе гэта ваўчына? Вось тут бегла, памятаеце? Дзе гэта раўняк блахасты? Не бачу. Мабыць, спужаўся надта моцна ды пабег адсюль. Так. Забираем. Так, сюды. Я так лічу, слухаце, трэба апроч вады яшчэ панасіць і мяса. Слухайце. О. Добра. Сюди. Так, і сюди. О, 4% усього. То бок. Можна сказаць, мы выкарысталі ўвесь патэнцыял. Сённяшні. Так. $200, 240, 360. Гэтую рыбу, бляха, есці так. Так, 200 грамм гэта занадта мала. Шо вы тут? Долго будете ці як? А ведаеце, што самае смешнае? Я заходжу на інфоканал, а там досі піша Т.Мі. Технології. 21 стагоддзя. Што вы думалі? Так, ну што, ведаеце, такую вось так давай зробім. Перпаім. Адзем. Так, мы яшчэ жывыя тут. Вось так. Оп-оп-оп. Так, тут гатова. Глядзіце яшчэ. Оп. Ну кідай. Шалець. А чаму ты не хочаш кідаць? Ха-ха. Вось гэта дзіва. Так, хай яно перагарае тут. У гэты раз ён кінуў. Яна дакладней казаць, ну. Мне гэта не трэба. Это все кепскія паходні. О! Это іншая справа. Давай яшчэ адзін такі. Вода. Малайчына дзяўчына. Все, пацягнуліся. Паціху. Зцягнем зараз ваду, потым павернемся жэрліцы спраўдзіць. Возьмем з сабой мяса, рыбы. Таксама перанясем усё гэта ў нашу хату бліжэй. Вось, каб і тут быў прыпас, і там быў прыпас, каб усё было на месцы. У нас, дарэчы, Лебутка, калі не ведала, то ёсць стрымер такі, ўсё на месцы. Ён вельмі пасуе да гэтага стрыму. Вось, ну а потым будзем ужо глядзець, куды мы выпраўляемся. У які бок, наколькі я памятаю, калі гэтая вось апошняя задача ад гандляра, то яна нас павінна накіраваць ва ўцешную даліну, у той бункер, які знаходзіцца на пераходзе з ваўчынаю гарою. І нам трэба будзе там вось знайсці штосьці. Штосьці мы там знойдзем, павернемся да гандляра, ён скажа, вось табе выбухоўка, трэба пахаваць майго брата як след, бо мы там знойдзем ягоныя косткі, рэшткі.
Вось. І, адпаведна, мы яго пойдзем яшчэ падрываць той бункер. Шкада, дарэчы, той бункер будзе, таму што часам ён нам дапамагаў, каб сагрэцца. Вось, ну, але дзеля гісторыі, ну, мусім зрабіць. О, ля. Ну, хадзі сюды. А можа было трэба паходню? Ай, халера з ім, давай без паходні. Даму рады. Гэта той, які па лёдзе бегаў, 100%. Яшчэ трэба будзе заняцца рыштункам, зрабіць сабе стрэл. Бо ў нас гэта была 9-я страла. Засталося 8. Калі ісці ў нейкую вандроўку далёкую, вядома, што гэтага не хопіць. Упэўнен, гэтага не хопіць. Трэба, каб было 12-15 заўсёды з сабой. If I can drop any of На выпадак там мядзведзя, пумы і гэтак далей. Ну, калі яны абодва разам атакуюць. Так. Вода. 18 літраў прыперлі, ашалець. Так. Што я там яшчэ цягну, я не памятаю. Паходні. Так, паходні. Ну, ось так, хай будзе 3. Пакуль дастаткова. Лямпу давай заправім. Жух. Так, добра. У нас засталося яшчэ, бачыце, 0,7. На гэтае давай сюды скінем. Гэтае 0,7. Каб было. І... Так. Наконт інструментаў. Нам трэба, дарэчы, яшчэ і спальнік адрамантаваць будзе. А гэтае загастрыць неблага было б. З 70-52% засталося толькі. Кепска. Так, что я могу тут покинуть? Где мы тут? О, давай сюда. Ды запхнем. Что яшчэ цяжкое у мяне ёсць, што мне не патрэбна будзе. Гэта ўсё зараз запхнем сюды. 0,7. Па вопратцы. Вопратка ўсё выкарыстоўваецца. Тут добра ўсё нармалёва. Можна гэтае скінуць пакуль што. Інструменты. Сюды. 1,2 кілаграма. Так. Гэтае скінем. Гэтае. Так. Гэта я дзеля таго, каб мяса перанесці. Усё гэтае раблю. Так. Ну, па сутнасці ўсё. 19, бачыце. Неблага, можна ісці. Пап'ем зараз, тут прынесем вады. Вось. І калі раптам там ужо... А, у нас калі што, там ёсць на месцы ці казёр, які я скіну. Каб палонкі пачысціць. Стамілася дзеўчына. Ну так, бляха, 3 дні сядзець у гэтай будзе рыбацкай. Паляваць на гэтую нікчэмную рыбу. Не падабаецца мне гэта надвор'е, мора знікае. Бачыце, там яно так кепска бачна, ўсё белае. У любую секунду можа змяніцца. Ой, зноў. Бульк.
Так, ветер поднимается некий. Только что был таки порыв. Ну, почакай, пакуль я повернуся. Не хотелося б зараз вертацца у Завірусі на гэтую паліўную станцыю. Так, жерліца тут стаіць. Не стаіць, яна ляжыць. Так, штосьці там звініць, мабыць, гэта з левага боку. Так, тут стаіць, там стаіць. Давай сюды. Угу. Выдатна. І давай гэта. О! Гэта чамусьці на 50%. Заважылі? Гэта чамусьці. Гэта на 43. Толькі адна тая. Все, 4 рыбіны ём. Так, ваду. Не, мабыць, хопіць. Хай гэта стаіць тут. Зараз будзе праблема месца ёй знайсці. О, ёсць. Так, а тым часам мы... Кіжуч. I'm not sure I can carry much more. Добре, що? Форель, ні. О, видатно. Усё. Тут галоўна нам не мець на кірунку, просто ісці ўперад, нават калі будзе завіруха. То не хутка, але дойдзем. Дякую за фоллоу. Койлекс или Колекс. Если правильно прочитав. Дякую за фоллоу, дякую, шановний. Штосьці нейкі сёння ўдалы стрым. Слухайце, аж на 2 фолловера ёсць. Я збіраўся рыбу вудзіць, а не фолловераў. Теж підтримаю людину, яка підтримує Україну. Колекс, дякую, шановний. Любутка, калі ти яшчэ тут, а што ти стрыміш? Што звычайна гуляеш? Пакуль я там не полез по твоім канале. Глядзець, можа, распавядзеш. Ух, ледзь валачэ ногі свае. Так, ну добре, на дворі нам дозволило повернутися. Я модеру будки, вона написала, я вирішив зайти. А, то ти ведаєш, на що я настримить. Во що ви гуляєте, звичайно? Будівно, що на Long Dark доволі часто заходять українці менавіта. Ніхто інший, а менавіта українці. Така популярна гульня у вас? Бо по колькасці стрімерів я ось не пам'ятаю, каб хтось так заўзята стрімив би Long Dark українською. Ёсць пару чалавек. Ну ось, але ну... Літаральна пара, я больш не ведаю. А звычайна стрімимо дуже різноманітний контент, зазвичай гэта just chatting. Я зразумею. Вось яно што. Гэта там, дзе дзяўчына сядзіць нагамі до гары. У цішотцы з вялікім выразам. Усё адно граліфа не дагоніш з ягонымі ботамі. Ну а што зробіш, ну?
тут няма як. Я не спаборнічаю з ім за колькасць падпісантаў. Ралев ёсць ралев. Такі контент мы падтрымліваем. Ну гэта так же, это жарты раптам, што не крыўдуйце. Мы пераглядаем фільмы. Мы таксама любім. У нас ёсць Raven Cemetery. Каротка яго называем магільшчык. Там пастаянна фільмы. Дарэчы, калі перайдзеш па спасылцы Шаграэль. Вось, гэта наш беларускі стрымер, які пастаянна круціцца з украінскімі стрымерамі. Вось, у яго там багатая суполка. Вось. І там таксама і серыялы, і стрымы. І Фоксі таксама стрыміць, дарэчы, пераглядаючы ўсё гэтае. Усё. Так? Я ж усё прынёс, ці яшчэ там нейкую ваду я зачапіў? Я вось не памятаю. Так, я яшчэ вады зачапіў. Пакуль што вось так зробім. Усё, мы там, дарэчы, завершылі з гэтай будою. Мы туды павернемся толькі ўжо пазней, калі нам трэба будзе пемікан рэцэпт узяць. А пакуль што. А чаму гэта малая бутылка тут апынулася? Якім чынам яна тут з'явілася? Ще одна малая. Okay, tired. Так, Шаі з Фоксі. Цікаво, знаю її екстриміку, але тільки через мафію Лібії. Не, яна зовется 20 Фоксі, подається, так у її канал зовется. Я не пам'ятаю, ці яна у рекомендаціях моїх ёсць, не? Чай за все нема. Вось, але... Він там постоянно з Шаграэлем. Стрыміць усялякую рэпо. Што яна там яшчэ было? Гус. Дак, падаецца, так гульня завецца. Типу... Кай. Вось. Ну, аналагічныя. Пра анонімусов там гэтых далей. То вораг. Вылічаюць. Кація прышпільныя. Хлопцы. Шаграэль каточак. Агулам топовый стрымер. Я ўпэўнены, што вам спадабаецца. Да ёб твою мать, дзе ты гэтыя малыя пляшкі взяла? Шыё? За ўсё апошняе, так? І шыё. Кай. Так, ну не было ўсё. Не было ўсё, на што там вечар. Што мы можам зрабіць? Я казаў, што нам трэба рамантавацца. Гэта сапраўды варта рабіць. Так. Так, дзе мой эхалокацыя? Сюды. Пазабіраць усё. Дзе гэтыя вугельчык? Вугельчык мне не патрэбны. Пакуль што мы адклалі нашу гэтую задачу з картографам Пекін. Не пільныш. Па-іншаму неяк зваўся. Так. Так. Сюды, туды, во. Чакай, інструменты у нас не тут зберагаюцца. Гэта туды трэба несці. Вось гэтае можна тут пакінуць. А ляжыць. Гэтае, а ляжыць. Псуецца. Так, нібы і ўсё.
35. О, выдатна. То бок мы стомленыя 36. У нас 35. Адпаведна, што гэтай вагі нам будзе дастаткова. Зараз яшчэ скіну з сябе цвікадзёр. Цвікадзёр на 52. Дзе ён? Оп. Куды тебе просунуть? О! Ну, вось было, во. Выдатно. 2 цвікадзёры, фальшфыр. Усё тут няблага. Так. Інструменты. Глядзімо. 8,5. Тоже занадто. Тут 3,5 з 5. Что можно скинуть? Это мне патрэбна, гэта все патрэбна. Тут трэба рамонт рабіць. Так. Вось гэта мы з сабой пацягнем. Гэта, мабыць, у шуфляду трэба варштата закінуць. Вось гэта я хацеў скінуць, правда? І вось. Так і ёсць 11. Гатова. Так, агулам 6 бярозкі ёсць, гэта добра. То бок мы стрэл, калі што сабе зробім. Што ў нас тут? 800%. То бок яшчэ дадаць 4? Давайте 3, добра, будзе 11. Не фантастычна, але будзем раптам што эканоміць. Як кажуць, без глузда лезці на пуму мы не станем. Так, тады я не ведаю. Дзед на ютубны чатик звяртаю увагу. Філ! Ох, ашалець! Дзякуй, паладзін. Макс, вітанкі, табе даўно не чуў, а і тут ютуб нарэшце з рэкамендацыямі угадаў. Як справа ў цябе? Філ, усё добра. Калі так агулам. Ну, таму што, выбачай, бачыш, ты не заходзіш, ніхто на ютубе не каментуе нічога. Крыцей, што адбылося за гэты перыяд, пакуль цябе не было дахуя чаго. Я на вакацыі з'ездзіў. На мінулым тыдні мне на працы сраку спрабуюць парваць на 2 кавалкі. Вось. Пакуль што не даемся, пакуль што спрашаемся і змагаемся за сваё жыццё, за сваю незалежнасць. Што яшчэ адбылося? Ну, даволі доўгі перапынак, дарэчы, быў вось зараз. Мабыць, праз гэтай на ютубе рэкамендацыі не было, бо я бачу, што на канале статыстыка прасела проста да гістарычных мінімумаў. А вось там тыпу праглядаў 7 на канале, уяві сабе, за 2 дні назбіралася. А вось такія смешныя лічбы. Вось. Ну, але, в прынцыпе, агулам усё добра. Усё добра. Мы неяк гэта перажылі перыяд з вакацыямі з жонкаю. Вось зараз будзем сябе наладжваць на тое, што трэба працаваць. Трэба сплочваць іпатэку сваю гэтую. Карацей, намагацца не проста губляць грошы, а нейкі прыбытак мець. Ну, адпаведна, калі з працаю ўсё будзе так, як плануецца, пайшлі спаць, мабыць. Раніцу будзем разбірацца з гэтым усім. Колькі у нас там. Вось, то з працаю, калі ўсё будзе роўна, адпаведна будзем атрымліваць свае сертыфікаты. Вось, будзем карацей развівацца. Так, я зменіў графік нарэшце. Цяпер хоч ранейшая закінчыў працу, пераехаў на іншую тыт. О, цябе таксама нешта. А навошта ты мяняў кватэру? Што ў мінулую табе перашкаджала? Ці можа там проста дамова скончылася? І не працягваў ніхто. Окей, 4 гадзінкі давайте яшчэ дадаем. Гэта проста лепш. Ну, то выдатна. То выдатна. Я выбачаюся, там па працы зноўку накалякалі. Усё, нібы вырашылі гэтую недапраблему. Так, камфортніша. Ну, зразумела, дарэчы. Гэта... Быў рада пазнаёміцца, зараз мушу бігти, зайду. Дзякуй, што ж зайшоў, слухай.
Вельмі прыемна, што падпісаліся. Мне, дарэчы, Філ, сёння 2 падпісанты ёсць на твічы беларускамоўных. Лебутка, стрымерша, і зараз зайшоў яшчэ модер ад яе. Вось, Олекс. Шыкоўна проста. Макс, я табе бажаю гарного сна, спадзяваюсь, на днях попаду на пачатак, бо маю працаваць вже. Давай, шановны, давай. Добрай табе працы. А вось, не губляйся. Так, ну ўсё, хіба што, то моє вітанне. Дзякуй. У нас раніца. Пайшлі праглынем пару рыбін. Мабыць, праўда, тому што мы рыбу давно не ели. Ну, у сэнсе того, мы ели яе 3 дні запар, але вось зараз будзе карысным вітамін С гэты сабе аднавіць. О. Так, беларускамоўных, ага, украінамоўных. Запиздзеўся крыху, правда? Так, чакайце. Нам трэба зараз заняцца вопраткай. Нам трэба яшчэ знайсці дзе-небудзь птушачак. І нам трэба паглядзець па нашых задачах, якія на нас павесілі. Што ад нас чакаюць? Вось гэты special request. Go to Joplin's abandoned prepper bunker in Pleasance Valley, near the entrance to Timberwolf Mountain. Look for loose bricks. Bring what you find to the trader. Пра тое, што я казаў, нам трэба пайсці ў той бункер. Ну, у падножжы. Дарэчы, тут недалёка. Яно тут недалёка. І пры гэтым, бачылі, там у нас яшчэ надвор'е неблагое. Слухайце, дык... Можа, паляцелі? Крыху падмерзнем, але выканаем задачу. Паляцелі. Мы адрамантуем сабе гэту вопратку, направім усё, каб яна цёплая была і гэтак далей. Пазней. А пакуль што. Давай, нам трэба, як тут трэба. Не памятаю гэты шлях. Там, ну, я не пайду по тым шляху, там у нас мядзведь. Там мядзведь, ён хадзіў у нас, памятаеце, у падножжа гэтай скалы. Халадно дастаткова, бачыце, тэмпература палезла ўніз, чвэрць ужо згубілі. Вось. Так што трэба будзе дабегчы. Халера, проста ляціць уніз, тэмпература ашалець. На вачах. Што адбываецца? Ужо менш за палову. Но мы так добра падмерзнем тут. Бадзяючыся. Так, там у нас каля пячоры ежы ніякай няма. Каля бункеру я таксама не памятаю, каб была нейкая ежа. Адзінае, што можна апроч бункера зазірнуць у гай бярозавы. Пазбіраць кары крыху. Ой, не падабаецца мне гэтае, слухайце. Казаў, што неблагое надвор'е, тут на табе. Зараз нас схопіць за дупу гэтая завіруха. Так, што мы можам зрабіць? Каб не мерзнуць, мы зараз скочым вось у гэты вагончык. Адпачнем крыху. А потым полезем. Так, ну и ветер поднимается. Кап тебе собаки подрали. Усё, бачыце, ляціць сюды за гэтая завіруха. Уже ўсё белае. Гор не бачна. З левага боку. Толькі б дабегчы нам да гэтага вось вагончыка. Бо зараз нам будзе шчасце. Так.
Все, ховаемся сюди. До речі, можна було б трусов полювати, поки ми чекаємо тут гэтую завіруху, як яна пройде. То ми б скурки собі гэтыя падралі, ось, поклали б на подлогу, каб яны сохлі. Заодно б сагрэліся, ну але ўжо просто скіпнули час. Пойдем далей. Так, усё. Ну, я спадзяюся, ва ўцешнай даліне будзе крыху палепш з надвор'ем, а не вось гэтае вось усё. Вельмі халадно, распалі агонь да памацней. Угу. Зараз горн пастаўлю тут, каб было 160. Давай, культяплями своими. Обруши худшей. I can't feel my hands. Так, ось. Рихтик хапає часу, каб сюди прийти, правда? Літерально хвилиночку, тільки там секундочку. Мерзнем. Так, я хвалюся, каб толькі не пачалася гэтая завіруха. Каб мы спакойна сабе дайшлі, куды нам трэба. З такімі перабежкамі мусіць атрымацца. І, дарэчы, шкада, што няма надвор'я добрага, каб распаліць вогнішча сабе з дапамогу лінзы. Трэба вытрачаць запалкі. Запалак у нас абмежаваная колькасць. Штосьці... Слухайце, штосьці, да, вот. Тьфу-тьфу-тьфу, паляпшаецца з надвор'ем. Некія цені узніклі. Ужо не падобна, што збіраецца на завіруху. Так, волк не аднавіўся тут яшчэ. Так, алень, добра, значит, забяспечны. Дарэчы, слухайце, вось хто-небудзь звяртаў увагу, што анімацыю скокаў яны афігенскі зрабілі? Што у трусаў, што у аленяў. Так, мы на месцы і... Слухайце, я памятаю, што ў нас тут... Можа, на адваротным шляху нам пашукаць? Не, у меня, дарэчы, акенца адчыненае. Давай. Зараз вось так пойдзем. Позбираем. Не-не-не-не-не-не-не-не. Вуголь збирай, а не ліхтар выключай. Так.
Мы ж тебе лутали. Вот так. Жак Шарк, вітаночки, шановне. Рада тебе бачить. Вітаса, ад спёкі хавайся, не то. Жак Шарк, я ў Беластоку жыву, мне вельмі пашанцавала ў гэтым сэнсе, таму што ў мяне ўчора было 28, але было даволі прахалодна, таму што сонейка не было. Вось, і ўчорашні дзень быў зусім не пра спёку у Беластоку. Ля, ты проста вершамі заразмаўляць пачаў, бачыш? Вось, і крацей, а вось сёння ўжо чакаецца 26, я бачу, што сонейка там крыху вызірае. Вось, але ўсё роўна не чакаецца спёкі ў мяне, максімум да 28 на працягу тыдня, усяго, уяві сабе. Таму мне добра, а вось спадару магільшчыку вельмі спачуваю. Ягоныя плюс 30, колькі там, 6 ён казаў, ці што? Ну гэта проста ні ў якія брамы. Ну я, ну божа, ну на дворе, ну. Хто так робіць, як кажуць. Так, усё. Вось тут мы гэтае пакінем. Бачыце, 31 кавалачак знайшлі, ашалець. Яшчэ знойдзем, падаецца. Не шмат, але знойдзем. Во. Гэта мы ўжо з сабой возьмем, таму што там завіруха магчыма. Вось, і адпаведна нам трэба будзе скарыстацца гэта, каб саграцца. Так. Нема нічога. А ты, Жак Шарк, як у цябе справы? Халадно, цёпла? Як збягаеш гэтага ўсяго? Так, усё тут няма ніякага вугалю. Няма. Ой, бля, у нас тут ляжыць вугаль. Мы дасюль дацягнулі мінулы гэты ураджай. Давайте так скажем. Ось так, ведаеце што? 4. Ну, давайте 5 возьмем. 5 возьмем, каб быў. Так, і трэба вады напарыць сабе. Як там з надвор'ем у нас? Ось даволі неблагая гэтая тэма, каб у гэтай пячоры сабе зрабіць. Прыпасы ежы. Ну, тут у нас завіруха. Я маю рацыю. Я пры 28 учора угарэў. Добра, што можна было Лару Крофт у Сібіры адпачыць. Нішто сабе. Не, я такога не хачу. Я даволі цяжка пераношу гэтыя, бляха, спякотныя рэчы. Яны не для мяне. Так, ну што ты, дасі нам прайсці да бункеру, ці не? Мяне гэтае цікавіць больш. Ці зараз пачнецца завіруха? Будзем хавацца. Так, ну у нас, я гляжу, тэмпература проста ў сраку. Ужо траціна, нават чвэрць, я б сказаў. Колькі мінуса я надае, слухайце? Мінус 20 ці колькі гэта? Мінус 11 тут, а вось тут мінус 20, сапраўды. Так, ну што ў такім выпадку? Далёка не адыходзім, мабыць, калі пачнецца завіруха, то лепш схавацца будзе. Давай запалку вытрачаць, што яшчэ рабіць. Трэба грэцца неяк. І вось я ўпэўнены, у такі вецер яна мне не дазволіць з паходнямі хадзіць.
Ставим вадон. Спочатку літрик. І тут воду так само. Пау-літрики. О! Та ти шо, боже мой. А ну сюди. Ти погляді, як пошанцевало. Поднять. 6 хвилинок. Поднять. Ну, гэта просто нейкае шчасце. Дзякуй, гульня, велічэзна табе. Так, адзінае што... Наш персонаж па прыбіральнях не ходзіць, а мне вось трэба. Зараз я загатоўлю сабе, нарыхтую паходняў з вогнішча, так. Во, шыкоўна. І паходні ўсе добра. Зараз павярнуся. Хвіліначку. Павяртаемся і пагналі. Надвор'е шыкоўнае, проста. Шкада, што нема Соніка, шкада, што вытрацілі запалачку. Але тое, што дазволіла нам і папіць гарбаткі, ды яшчэ і распаліць, зрабіць сабе паходняў добрых. Гэта выдатна. Колькі агулам у нас запалак засталося? 19 усяго. Разумееце, што... Гэта яшчэ 19 разоў скарыстацца, а далей што мы будзем рабіць без запалак гэтых, я не ведаю. Там у нас яшчэ на гэтай, на ўзбярэжнай шашы, прыбярэжнай шашы, у нас ёсць 3 пакуначкі запалак. Мяркую, што калі у нас 119, то там мусіць быць 30, максімум 40. Ох, ці надоўга нам гэта хопіць? Не ведаю. Карацей, прыйдзецца, мабыць, ў бліжэйшы час, ну, ў сэнсе таго, калі скончацца ўсе запалкі. Усё ж такі мы тут будзем жыць 1000 дзён, нашая мэта. Вось, то, калі будзе Соніка, адразу арганізоўваем сабе вогнішча, адразу збіраем усё, што навакольнае, драўнянае, ўсё, што паліцца, палюем на ўсё жывое. Робім прапасы ежы, вады. Вось, і вось так неяк будзем выжываць. З лакацыі ў лакацыю. Пераходзіць і карыстацца Сонікам. А калі Соніка няма, адпаведна хавацца. Будзем як гэтыя, слухайце, як краты. Плюс-мінус. Так, а што гэта у нас там? Капот не падняты ў гэтай машыне? Ано... Што гэта я не дапрацаваў тут? Пустая.
Ну вось. А калі б быў акумулятор, то я б яго запердоліў сабе туды, бо ён мне патрэбны. Там яшчэ 2 рэцэпты, якія патрабуюць акумулятары. Так, прыйдзецца шукаць у іншым месцы недзе. Так, я вось дакладна не памятаю, але ў кішэні мусіць быць шчагалінка, праўда? На той выпадак, калі мне трэба будзе распаліць вогнішча. Ёсць жа галінка? 2 нават. Добра. Так, трымаемся будынкаў, там потым пераходзім да скрыжавання скіптера, ці неяк так. Крацей, да скрыжавання, дзе здарылася ДТЗ, і адтуль направа. Усё, саграванне скончылася, гарбата перастала дзейнічаць. Толькі ХП аднавіла, і гэта вельмі цудоўна. Па сутнасці, большага і лепшага ад яе не патрабавалася. Так, тэмпература полезла ўніз. Пакуль такімі, як гадзіннічак. Паціху такая тыц-тыц-тыц. Так, смуга. Пачынаецца. Не надо моцна пашкодзіць, але нейкі ўплыў можа ўнесці. Тут, падаецца, недзе мядзведзь будзе. Трэба быць уважлівым. Вось парэнчым. На правым баку можа быць наш Михалыч. Ту, бляха. Гэтае пятно мяне спужала. Так, кромкачы. Там олень хіба што ляжыць, правда ж? Калі мне не падманвае моя памяць. Ось там, так, за дрэвам. Так, цішыня. Добра, мядзведзі няма. Пойдем далей. Нас чакае бункер. О, куропаточки. Ой, мої добренькі, як би вас упаляваць-то? Рэч, трэба было варта зрабіць для іх стрэлы ўсё ж такі, а не карыстацца звычайнымі, каб не вытрачалі гэтыя стрэлы звычайныя як яго адсоткі трываласці. Так,
мост, а далей трэба трымацца правага боку, таму што дарога тут будзе знікаць у сцежку. А вось гэтае ДТЗ тут у нас, бачыце, воўк бадзяецца. Паскудны. Недзе наверх палез, вось ён ідзе. Як мы тут усё даследавалі ўжо, правда? Так, нам сюды. Так, тут трымацца левага боку і потым перад скалою павярнуць налево. Ну і зноў курапаткі. Халера. Добра было папаляваць, як не круці іх. Але пакуль няма чым. Добра, я думаю, што гэтыя падкладкі, якія ў мяне там маюцца, і спальнік, можа, яшчэ хай будуць. Ой, ёб твою маць, тут не забыўся. Хай будуць у тым стане, якім ёсць. І вось там 60-70%. Як-небудзь перажывем, гэта не надта важна, асабліва спальнік. Ну, падкладка, вядома, там гэта колькі мы губляем, амаль градус адзін цёплай вопраткі. Так. Это мы пройшли паляўнічую засідку. Едзе тут ужо блізка. Так, тут. Абыходзім з гэтага боку. Так, ну, паўсці ўверх дакладна не. Гэта не наш шлях. Гэтага аленя жану, бляха. Хутка дойдзе да іншай лакацыі. Вось тут прыблізна яно будзе. Так, тут скала. Трэба так перыферыйным нейкім зрокам гэта аглядаць. Так, вось тут уже паходня ляжыць наша адная. Недзе тут. Ужо вось. Літаральна адчуваю, як кажуць, на канчатках сваіх пальцаў. Зараз выявіцца, што мы не ў той бок пайшлі. А такое можа быць, дарэчы, засідка. Так, гэта у нас пячора. Хто паходні раскідаў? Та, бадзяюцца тут валацугі ўсялякія. Пячора, што за пячора? Я не памятаю пячору. Я не памятаю пячору. Каб цябе трасца ўзяла. Так, ну мы ж не маглі прайсці, не маглі. Так, трэба крыху пацярпець.
Трэба крышачку яшчэ наперад пайсці. Халера, гэтая смуга ўсё сапсавала. Каб не было яе, я б зарыентаваўся, так? Та чакай ты, божах, гістэрычка. Бо зараз гэта падобна, ведаеце на што, што я выйду, вось гэты высокі пад'ём, што я выйду да мясцовасці, якая завецца, ой, ферма ці штосьці такое. Можа быць і так. Гэта высокі пад'ём, потым уніз, і тут будзе такая хаціна разбураная. Трохкутная, з зямлі тырчаць. Так, трус. Бачу труса. Другога. Старая ферма. Целтик супер з Глазго. Не, трошку іншае. Там, карацей, такія ёсць у куце, на гэтай мапе. У куце ёсць паляўнічая такая ферма. Там шмат аленяў. Тыпу яшчэ сховішча такое збудаванае ў снезе. Не, халера, заблукаў. 100% заблукаў, тут ужо няма нават сумневу. Мы занадта доўга ідзем, то бок з гэтага скрыжавання ад машын трэба было ў правы бок ісці ці я? Я марна падумаў, што ў левы? Оля, бярозка. Уху-ху-ху-ху. Не, спускаться я тут не буду, потому что я потом не подымусь. Ну что, идем назад. Надто холодно. Ну, губляется температурка, але пакуль что яшчэ можна трымацца. Тут няма ніякай перашкоды. Яшчэ пры гэтым жа ж ветру няма і ўсё выдатна. Зараз праблема выйдзе на вонкі, то што ежы няма. Мы тут бадзяемся, як ёлапы, бо у мяне быў разлік той, што за адзін дзень я паспею туды абратна. Бачыш, а мы згубілі час, адпаведна, у нас вады няма, ежы няма. Трэба будзе ўпаляваць. Напарыць вады сабе, ну, карацей, уладкавацца на месцы. Трошачкі. Ну, па ўласных слядах там павернемся. Вось, але. То бок мы недзе тут праходзілі пра паўз самалёт, я не заўважыў гэта праз смугу. Вось ён зараз будзе ў нас з правага боку бачны.
Ну, в сэнсе бачна. У сэнсе того, што паўз яго мы будзем праходзіць, а вось праз гэтую смугу яго, мабыць, не будзе відно. Так. Ну і каля бункеру было б няблага аленя сустрэць. Вось пасмажыў бы яго сабе там. Пакуль мы даследавалі б яго, мы пад'елі б. Вось і пайшлі б сабе далей на базу. Вось тут, бачыце, гэтыя дрэвы неяк так складаюцца, нібы мы блізка гэтага пераходу. Вось каля гэтага, падаецца, трэба падымацца. Вось туды. Так, гэта вось пераход да самалёту. Гэта ён. Так што не ў той бок я пайшоў. Трэба ад гэтага месца на скрыжаванне. Трэба направа было, а не налева. Давай. Нам у той бок з тобой, ага. Давай. Якая малайчынка. Послухмяная. Давай далей. Всё, правильно. Скачи. Так, ось яна засідка. Мы ее проходим. Так, олень, ты по нейкай роўнай мясцовасці можаш скакаць? Бо я не хочу сабе ног выкруціць. Так, з жывёламі пачаў размаўляць, мы яго губляем. Так, вось трусы. Будзе, мабыць, сюды павярнуцца за гэтым аленем. А што ж зробіш? Што ж зробіш, калі вам ушыць? Мабыць, там Ральф пачаў стрымінг. Пабеглі да яго. Машнінскі працуе, але на фоне слухае, я так разумею, мае бухценне. Так, не, гэта не падобна на тое месца з... О, дзякуй за фолоу, шановны. Стигматикс. Велічэзны дзякуй. О, нарэшце я знайшоў. Усё. Бачыце, крыху направа трэба было. Я згубіў проста неверагодную колькасць часу праз тое, што мы бадзяліся тут. А голым-то трэба было гэты факел, божых, на паходню скінуць там, унізе. Каб гэты накірунак бачыць. Так, занурваемся ў бункер і шукаем. Адбылася стыгматызацыя. Ну так, штосьці ёсць у гэта. Так, дык працоўны прайм доўга жыцця планерам, які ўвесь час стрыміць вельмі да месца. Ну, я згодны з табой, так. Цэглу нам кажуць паглядзець. Пух! Абвалілася. І што мы тут маем? Так, а нататку прачытаць? Дзеўчына, ты што? Нататкі трэба чытаць. Раптам ты не ведала, паскуда. Ты дзе схавала? Так, тут. Няма. Во, нататка. Абіраем. A dusty piece of paper. Ой, тут усё не по-нашаму. Шкада.
Так. Тым часам мы сагрэліся. Лічы, што сагрэліся. Можна было б, дарэчы, папілаваць. Правда? Правда. Так, але мы пойдзем. Нам ужо час. Так, адпаведна, калі мы ўжо знайшлі шлях сюды, трэба толькі ўнізе пакінуць паходню. Так, адправіцца ў правы бок ці ў левы бок. Ось так паклалі. Давай у левы. Потому што другі раз нам ісці па гэтаму шляху не варта. Мы просто зараз выйдзем на дарогу вось тут. І пойдзем сабе да хат. Так. Там штосьці вые. Вось няблага было б, каб яно на мяне кінулася. Гэта штосьці. Я б не быў супраць. Бо мне зараз мяса патрэбна. Я б засмажыў сабе 2 кілаграмчыка ваўчыны. Так, вось дарога, правда? Гэта наш шлях. Так, часам ты еш ваўка, часам воўк есць цябе. Жыццё такое. О, глядзіце, трэба будзе прыкмеціць. Все ж таки пасля моста можна направо просто павярнуць, і мы адразу апынемся каля бункеру. Роўным шляхом, так бы мовіць. Ёсць ідэя. Ёсць ідэя. Яна... Ой. Яна троху дуркаватая, гэта ідэя. Але мне падабаецца. Come on, little fire. Come on. Вось мы вось так зробім. Бля, толькі не кажыце, што простое, што я кінуў. Паходню яны зніклі ўсе. Яны адляцелі. Да. Ну што, ў такім выпадку давай. Часам воўк есць цябе. А воўк гэта што, дарэчы? Як перакласці? Шалёна машу руками и присядаю. Выходим. Так. 17. Не, ну мы доклыбаем на гэтых припасах, якія я маю, але такое сабе. Гэты вось рагоз, ён не так бы паўсюдна ляжыць на кожным баку.
Так, танцевальный субкультурах, які не зарадзіўся ў 60-70-х у Гарлеме сярод цёмнаскурых лацінаамерыканскіх ЛГБТК. О, боже, як усё складана. Танец пратэсту. Ну, вось, смуга нарэшце сыходзіць. Мне пачулася воўна. Но мне падаецца, гэта трэба быць нармалёвай такой амёбай, каб цябе воўна з'ела. А, вось пра што Машніцкі казаў, што шалёна маша рукамі і прысядаю. Гэта ён спрабаваў паказаць, як гэта рабіць вог. Так, драўніну там і скінем, пакуль дабяромся до нашай хаты. Ой, слухайце, ўжо амаль што першая гадзіна дня. Трэба будзе рыхтавацца да завяршэння стрыма. Ну, але б добра было павярнуцца спачатку. Так, вось гэтыя дзве хаціны. Дарэчы, тут даволі часта былі ваўкі. Дзе яны зараз? Ну. Вось калі яны патрэбныя, то іх няма. Так. I've never been so hungry in my life. Каму ты распавядаеш, дзяўчына гэткая, што яна ніколі такая голодная не была ў сваім жыцці? Вярзеш лухту? Холоднула. Так, а дзе там равуць крумкачы? Каля чаго? Тут дровы. А тут чалавек ляжыць. Угу. Давай паглядзім, што ў ягонай кішэні маецца. Колькі ўсяго. Столькі нічога я яшчэ ў сваім жыцці не бачу. Дарэчы, нешта я апошнім часам Рудзі не бачыў на стрымах. Хто там яго бачу, не бачу. Як ён увогуле пажывае? Што ў яго адбываецца? Футбол глядзіць? Дык зараз перапынак, сёння ўвечары толькі будзе матч. Слухай, я, дарэчы, апошні матч, які глядзеў, гэта вось была Англія з Нарвегіяй. Вось, але цікава было. Курва, я нават не заўважу, як другая гадзіна ночы настала. Потым сяджу такі, у мяне раніцаю трэба было ўставаць а палове 7. Вось, там справаздачу рабіць усё гэткае, і я такі, блядь, моцны быў матч, так. І я вось уявіце сабе, а другой уначы кладуся спаць, і такі проста пра сябе думаю, сука, ну прыдурак жа ж. Ну, натуральна, заўтра, ну, літаральна сёння ўжо справаздачны гэты міт. Трэба быць як гурок, такі, ведаеце, з пупыркамі і зелёненькі. А я, курва, буду спаць на гэтым міце. Пиздец просто. О, боже, квітанкі, хто прыдурак? Я прыдурак. Холланд яшчэ павернецца даць братачкам па дупцы, хаця футбол увогуле не гляджу.
Чаму прыдурак? Таму што глядзеў Англію, Нарвегію і нават не заўважыў, як стала 2:00 ночы. А праз 4,5 гадзіны было справаздачнае спатканне ўжо. Вось. Я просто вось кажу, мусіў быць добрым і вясёлым, бодрым і вясёлым. Добрым, бодрым і вясёлым. А атрымалася зялёны ў пупырку, як спатканне прайшло. Тое спатканне прайшло добра, але потым пачалося просто верхал. А далей там было просто лепш памерці. Я вожык насамрэч, вось просто быў упэўнены, што за мінулы тыдзень, што на гэтым усё. Альбо я просто сам збіраю рэчы і шукаю іншую працу, альбо мяне звальняюць. Таму што, вось наколькі ціск быў моцны. Але вось прайшоў тыдзень, потым папрацаваў яшчэ ў суботу, ў нядзелю крыху. Агулам там сумарна гадзінкі 2. Вось. І потым учора яшчэ паразмаўляўшы з менеджерам сваім, з кіраўніком. І такі думаю, неяк падпусціла крыху, але агулам усё роўна ўсё кепска. Вось. Так што такі прамежкавы... Так куды ж ты? Вось, прамежкавы вынік пакуль яшчэ не вызначаны нават. Паглядзім, што як яно складзецца. Вось. Ціск быў вельмі моцны на гэтым тыдні. Ось я сваім казаў, калі мы пачыналі гэты праект ёбнуты, што яно, бляха, марна так не пройдзе, як яны сабе лічылі, гэтыя кіраўнікі. Яно складаецца яшчэ нават горш, чым магло. І ўвогуле не цікавлюся, але бельгійцаў, якія паяснілі амерыкосам за футбол. Але падтрымліваю іх, я зразумеў. Спачуваю, трымайцеся, а я пасля аднаго праекта звольніўся. Я памятаю, ты распавядаў. Ты ўвогуле агулам змяніў жа ж накірунак сваёй дзейнасці. Амерыкосам пляваць на сокер? Я не згодны, ўсё ж такі пашыраецца аўдыторыя. Хай сабе і марудна, хай сабе і неяк скокава, але арэна запаўняецца хоць крыху. Узгадай, як на Месі хадзілі, ты глядзеў, не глядзеў, і калі ён першы год прыйшоў у Маямі. Я бачыў скетчык на гэты конт. Здароў, стары, здароў, Фэй. Фэй, як там тады справы? Ты перакладаеш усё яшчэ Ведзьмара? Калі не перакладаеш, ідзі перакладай. Я цябе там не бачыў у статыстыцы даўно. Я і сам даўно там не быў. Тыдзень, як найменей. Сяджу тут, ёбаны менеджер. Змяніў тэлефон, думаю, чаго паведамленні не прыходзіць. Твіч не запампаваў. Усё, вось гэта залёт. Так. Што ты там гасіш? Баба? А ну збярыся. Так, мне трэба... апошні, дастаткова. Так, я ж казаў, я па комікс-эс і гэтак далей. А я што? А ты ў мяне запытаўся, ці не похер мне? Чым ты там займаешся? Мне шчыра кажучы, абсалютна. З высокай вышыні, ведаеш на гэтае? Што ты там, на чым ты засяроджваешся? І што цябе больш цікавіць? Мне трэба Ведзьмара перакладаць. Злая ты срака. Я менеджер просто. Я просто паскудны менеджер. Не, шчыра кажучы, вось, без гэтых вось рогату і кплення над сабою, ўсё ж такі мае калегі ацэньваюць мяне добра. Гэта прыемна. Вось яно і неяк так на ўласных гэтых стасунках трымаецца фідбэк гэты, але
Вядома, не заўсёды. Часам чалавекі гэтыя вядуць сябе паскудна, і я таксама да іх тады паскудна стаўлюся. О, дзе поскудзь. Чакай, гэта недзе вось у мяне зараз гэты выраз усплыў у галаве. Там, дзе поскудзь жыве. Памятаеш, штосьці такое ёсць? Толькі там была не поскудзь, а штосьці іншае. Там, дзе... там, дзе Бог жыве, божахна. Гэта ж пра Беларусь. Сядзіць тут гулькі гуляе, ну... Аж мрыўшы, яшчэ наказы выдае. Да сораму звяртаецца. Поскудзь жыве ў Гданьску. Чакаю, што ўжо ноч. О, божах, назёмка Богу, гэта вечар. Не, ну нам трэба ісці да хаты, нам не трэба затрымлівацца тут. Нам трэба ісці да хаты, есці і лягаць адпачываць. Вось тут без варыянтаў. Ежы ў нас няма, ніяк на рагозе трымаемся, трэба яшчэ будзе недзе аднавіць гэты рагоз, знайсці, які мы зараз выкарысталі, бо гэта... Гэта я, вядома, так... У гэтую вандроўку пайшоў, не падумаўшы добра. Каб было не ведаў, мабыць, нейкі кавалак мяса хаця б у кішэні пакласці. Каб па дарозе з'есці. А лепей 2. У Беларусі жыве выше Бога. Ой, я не ведаю, што гэта. Што ты, Паладзін, маеш на увазе? Менеджер ёсць менеджер, і не кажы. То бок, я ж 11 гадоў працаваў у продажах, і час ад часу лаўлю сабе вось на гэтых думках, на вось гэтай профдэфармацыі, што яно адбілася на маім успрыманні свету, на маіх дзеяннях і гэтак далей. Вось. А зараз яшчэ таксама заўважаю часам, што і менеджерскія гэтыя, бо ўжо больш за 8 гадоў займаюся кіраваннем праектамі. Вось, яно таксама знайшло свой адбітак у маёй свядомасці. Ох, магнатэрыю хтосьці спрабуе запусціць. Дзякуй. Машнінскі, дзякуй, велічэзны. Шкада, што не спрацавала. Вось гэтыя скрыпты я не ведаю, чаму не працуюць. Каб хто падказаў, каб хто мне дапамог наладзіць, каб яно бездакорна працавала, я не ведаю. Так, гэта адна з мянушак вялікага кормчага? О, ёб, твою мать, я нават не чуў такога. Я не зразумеў, што гэта. Так, усё, выбачай. Я выпраўлюся, чакай. Я зараз усё зраблю. Вось мусіла быць наступным чынам. Мусіла быць вось так, глядзі. Оп! Бой. Вось так яно мусіла быць. Во. Я спадзяюся, усе задаволеныя. Ніхто не крудуе. Так, лястрым павіс, толькі чацік працуе. Не, можа быць, не ведаю. Першая анімацыя на стрыме ніколі не працуе. Ну, штосьці такое, так. Штосьці ось яно ў мяне нават і не толькі першае, но ў сэнсе не заўсёды запускаецца. Гэта мяне... Я, шчыра кажучы, незадаволены гэтым. Хаця, гэта... Можа быць, ведаеце што? У мяне АБС, яно павісла на абнаўленні адным, і пасля гэтага не абнаўляецца. Можа быць, вось у гэтым ёсць яшчэ нейкі чыннік. Трэба будзе падумаць. Поскудь, боскудь. Не. Фей. Жорсткі фей. Машнінскі, што ти робиш? Оу май, во-во. Нешта падобнае. Так, ну бля, ну ёлы-палы. Ой, усё.
Зараз ветер, зараз усё мне задзьмуе. Вось. Я ўжо даклыбаю як-небудзь. О, ля, слухайце, пад завірухай у нас, хацеў сказаць, працуе паходня, але ўжо ўсё. Sure getting cold. Так, добра, што ў спіну дзьмуе. Як-небудзь даму рады. Need to find a place to rest. Ой, цемрава і ўсё на свеце. Так, трэба трымацца дарогі. Бо цёмна, нічога не бачна. Як-небудзь ужо даклыбаем. Oh, so cold. Трошки ХП згубім. Галоўнае, каб ніякіх драпежнікаў нам не спаткалася, таму што мы ж зайшлі на лакацыю, тут яшчэ не было завірухі, а гэта азначае, што драпежнікі рэснуліся. О! Знаёмыя дрэвы бачу. Так. Трымаймася гэтага боку. Тут мусіць быць недзе непадалёк уже наша АЗС-ка. Наша палёвная станцыя. Пасёлак. Так. Во. Во-во-во-во-во-во-во. Знайшоў. Намацаў. Прыйшоў. Фух. Хаваліся. Так, спачатку бахнули вады, потым хадзім, зараз яшчэ мяса жахнем. Так, сыходь. Не пытайся нават, просто ідзі. Прыгатаваная. Оп! Кілаграмчык плясь. Кілаграмчык двась. Бачылі, як яна? А я ем. Смачна есці. Добрага чалавека босам не назовуць. Тролі. Так. Усё, мы прыйшлі. Мы зрабілі, у нас атрымалася. Глядзіце, у нас замова на наступны стрым якая? Мы зрабілі сабе вось гэта special request, знайшлі. Нам засталось яловых дроў назбіраць тут па наваколлі і вады. Ну, вады, вядома, у нас хоць рака есть, і то бок трэба толькі будзе загатавіць сабе дроў. Шыпшына ёсць, дарэчы. Ага, кару я не збіраў, што бок шыпшынаю закінем. Так, скура труса і высушаная вантроба. Карацей, на наступны стрым мы будзем паляваць, шукаць трусаў. Вось, і рубаць дровы. Вось, каб усё гэта выканаць. А пакуль што? Дзе ложак? Вон. Можам лягаць спаць? Можам. Лягаем спаць. Адпачываем. Ну і развітваемся з усімі гледачамі. Усім велічэзны дзякуй. Сёння быў цудоўны стрым, мне падаецца, праз нейкі перапынак, то я гляжу, нават 4 гледачы на Ютубе прыйшло сёння. Ай-яй-ваей-ваей. Штосьці добрае ў нас атрымліваецца, божахны. Як я спадзяюся на тое, што гэтае добрае яшчэ перакінецца і на звычайнае жыццё, і мы ўсё тое, што перажываем, перажывем. Вось, на што трусаў паляваць? На тое, што курам не патрэбна. Вось, бачыце, як цудоўна. І раніца прайшла, і мы прачнуліся цалкам адпачыўшы, не толькі што напісала гульня. Так, на твічы, як заўсёды, пойдзем у рэйд. Давайте, мои шановненькие. Так, я яшчэ абавязкова зазірну да новых сваіх гледачоў. Таген бачу, Раліф бачу. Так, давай, да Раліфа, да нашай зорачкі. Пабеглі. Дзякуй за плынь. Дзякуй за прагляд. Як там звычайна кажуць у нашым асяроддзі? Дзякуй за прагляд.
Дзякуй за падабайку, дзякуй за данат. Вось, давайте беларусіць разам. Ну, гэта не маё. Вось, таму, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы пабачымся заўтра. Заўтра будзе Dead Space. Заходзьце, раптам што. Усім пакуль.